Перш-наперш я вельмі рада ўсіх бачыць, вельмі рада ўсіх вітаць у новым годзе. Так што это вот таксама віншую ўсіх са святамі з нашым велізарным святочным перыядам, які ў нас самы вялікі ў свеце, потому як мае 2 цыклі. Зараз одно. Значит, вы все, видать, ведаеце, што у канцы мінулага году выйшла кніжка па этнафіласофіі, якая па сутнасці сталася, праца над якой сталася штуршком для гэтай гутаркі, для гэтай лекцыі. Кніжка называецца «Трошку бліжэй да сонца, трошку далей ад месяца», што пазначае, як бы, словамі Караткевіча, месца Беларусі у сакральным свеце. І ў гэтай кнізе гаворка ідзе пра народны космас, пра уяўленне беларускімі людзямі, беларускай традыцыйнай культуры, пра сусвет, пра чалавека, пра грамадства, пра Бога, увогуле пра свет сакральнага. І праца была вельмі вялікая над гэтай кнігай, там 10 аўтараў, і вось увесь, па сутнасці, мінулы год я над ёй працавала таксама як рэдактар і укладальнік. І я там таксама аўтар амаль усіх раздзелаў ці падраздзелаў у другой частцы, якая вся гаворыць пра сферу сакральнага. Аднак праца над кнігай выявіла тое, што шмат вельмі застаецца таго, пра што яшчэ не гаворана, пра што яшчэ не дадумана, пра што яшчэ трэба гаварыць, і з чым трэба, як это сказаць, з чым трэба працаваць. І такім чынам выйшла на тэму увогуле беларускай магічнай карціны свету. Гэтая тэма прыйшла ў сувязі з працаю з беларускімі замовамі, з якімі працавалі многія даследчыкі шмат разоў, шмат гадоў, шмат дзесяцігоддзяў, нават больш за стагоддзя. Аднак все роўна некаторыя рэчы з этой магічнай карціны свету застаюцца, мусіць, непрагаворанымі. І вельмі многае з таго, што я буду казаць сёння, абсалютна не пайшло ў гэтую кніжку, это зусім іншы матэрыял, які мог бы туды ўвайсці, зноў-такі, там будуць іншыя умовы, іншы час, і, магчыма, там праца над гэтым яшчэ будзе. Тое, што зацікавіла асабіста мяне, тое, што мне стала проста такім, можна сказаць, некаторыя рэчы проста адкрыццямі, прынамсі для мяне сталіся. І вот я хачу з гэтым падзяліцца якраз на пачатку года, каб даць нейкі такі вось добры настрой, добры штуршок для году, які ў нас пачынаецца. Мы наогул мала працуем з тым, што называецца магічнымі традыцыямі. У свеце, пачынаючы ад 19 стагоддзя, даследуецца магія. Адзін з першых даследчыкаў, Джеймс Фрэйзер, пісаў пра магію вельмі многа, але пісаў пра магію ў кантэксце прымітыўных культур, пераважна. Пасля Фрэйзера магія даследавалася і з таго боку, і з другога боку, і з трэцяга боку, і ёй надаюцца там розныя нейкія тэрміналагічныя прывязкі, характарыстыкі, уласцівасці. Некаторыя з іх дарэчныя, некаторыя не вельмі. Але магія вядомая нам як адзін з самых старажытных відаў дзейнасці чалавека, адно з самых старажытных асэнсаванняў свету чалавекам і прысутная не толькі ў фрэйзераўскіх прымітыўных культурах ці тэйларавых, але і у самых высокіх старажытных пісьмовых культурах, з якіх практычна прыкладна 5000 гадоў таму пачынаецца наша цывілізацыя. І можа, я пастараюся зрабіць як мага карацейшы уступ, таму што уступ все роўна неабходны для таго, каб пагаварыць пра беларускую магічную карціну свету, трэба пагаварыць пра тое, што такое магічная карціна света наогул. Пастараюся як мага карацей. Я проста сабе нават не ўяўляю, як вось у 1,5 гадзіны там всю гэтую гутарку укласці, але хаця бы пачнем гэтую гаворку, хаця бы пачнем, можа так атрымаецца, што давядзецца яшчэ збірацца, яшчэ працягваць гэту гутарку, калі яна падасца вам плённаю і цікавай.
Ну, перш-наперш пра тэрміналогію. Значыць, гаварыць мы будзем не пра ўласна магію больш, але пра ўласна магію таксама трэба трошачкі сказаць. Мы будзем казаць больш менавіта пра магічную карціну свету. Яны вельмі шчыльна паміж сабой звязаныя. Само слово маг, магія у еўрапейскіх мовах прыйшло з лацінскага слова магус, якое адаптаванае грэцкае слово магос, якое грэкаадаптаванае стараперсідскае слово магуш. Гэтае магуш, стараперсідскае слово, паходзіць ад індаеўрапейскага кораню маг, што значыць магчы. Такім чынам мы прыходзім у наш уласны корань праз такі ланцужок запазычанняў, і мы вяртаемся ў слова, якое коранем для нас зразумелае, якое азначае магчы, быць здольным. То есть, значыцца, маг – это той, хто можа. Магія – это, значыцца, навука пра магчымасці. І магію, зноў-такі, пра даследаванне магіі асабліва казаць не буду, таму што это таксама самастойная тэма, але згадаем хаця бы самых вядомых магаў у хрысціянскім свеце, у заходняй традыцыі, якія, нягледзячы на тое, што магія звычайна найчасцей ўжывалася з негатыўнай канатацыяй, і у хрысціянскіх тэкстах маг найчасцей мае негатыўнае значэнне, але тым не менш у нас ёсць евангельскія магі, якраз якія па-грэцку гучаць магуі, то есть акурат магі, пра якіх ідзе гаворка ў другім раздзеле Евангелія ад Мацвея, і пачатак другого раздзелу, першы 12 вершаў, расказваюць пра тое, як магі з усходу, і перакладаюць гэтых магаў у нас і мудрацамі, і чараўнікамі, і якіх толькі не перакладаюць, але па-грэцку назавуцца магуі. Значыцца, магі з усходу пабачылі ў небе зорку, зразумелі, што нарадзіўся новы кароль, прыйшлі ў Єрусалім, прыйшлі да караля Ірада і спыталіся ў яго, ведаеце все гэту гісторыю, дзе нарадзіўся новы вялікі кароль, каб мы пайшлі да яго пакланіцца, і прынеслі, у выніку яны знайшлі ў Бэтлееме Ісуса і прынеслі яму золата, ладан і смірну. І чаму іх варта згадываць цяпер, таму што мы цяпер акурат у гэтым часе святкавання гэтага свята 6 студня па грыгарыянскім календары і 19 па юліанскім календары якраз святкуюцца гэтыя, толькі свята завецца ўжо не 3 магі, хутчэй у нашай традыцыі кажуць 3 каралі. Іх у Евангеліях не 3, іх проста ў множным ліку, проста магуі, і все, множны лік. Але ў хрысціянскай традыцыі яны не толькі сталіся 3 магамі, яшчэ набылі свае імёны, і знаходзяцца гэтыя канкрэтна 3 магі са сваімі імёнамі, іх знаходзяцца ў усыпальні ў Кёльне, у Кёльнскім славутым саборы. І калі якраз 6 на мінулым тыдні было вельмі вялікае свята ў Кёльне, а там стагоддзямі збіраліся паломнікі, каб ушанаваць менавіта гэтых персанажаў. У астатняй хрысціянскай традыцыі маг – это звычайна негатыўная канатацыя. Але цікава, што магі ў Евангеліях ніяк не сказана, што яны маюць нейкія надзвычайныя здольнасці. Яны проста адкулься з усходу. І мы, безумоўна, калі мы даследуем гэту тэму, мы знаходзім гэты тэрмін менавіта ў стараперсідскай традыцыі, значыць, яны дзесьці там з Персіі паходзілі, і гэта абсалютна не значыць, што яны сапраўды былі нейкімі чараўнікамі, але так як вся традыцыя для заходняга свету выглядала на магічную, на незвычайную, на надзвычайную, то, значыць, яны самі зваліся. Слова магі набыло эту канатацыю супернатуральнасьці. Напрыклад, дакладна тое самае адбываецца з халдэямі. То есть халдэямі называлася, зваліся халдэямі необабілонцы, необабілонская
імперыя звалася 6 стагоддзя да нашай эры, звалася халдэйскаю, але так як таксама у старажытнай Месапатаміі вельмі моцна практыкавалася магія, і магія там дасягала нейкіх нібыта вельмі вялікіх вышыняў, то тое, што вось ужо у другой палове першага тысячагоддзя прыходзіць на захад ад Месапатаміі, успрымаецца все як магічнае, і таму проста слова халдэі пачынаюць ужывацца як сінонім для чараўнікоў, ведзьмакоў у гебрайскай Бібліі. То есть халдэі гэта ўжо усялякія магі. Хаця зноў-такі гэта проста як бы месцазнаходжанне. То есть, значыць, вот да магіі заўсёды такое напружанае, неадназначнае стаўленне. Але тым не менш магія заўсёды квітнее, і от на старажытным Блізкім Усходзе, у старажытным Егіпце практычна все пранізана магіяй. У старажытнай Месапатаміі все працята магіяй, і таксама і старажытнай Угарыт, і, в прынцыпе, старажытны Ізраіль. То есть гэтыя з магамі заўсёды раюцца уладары гэтага свету, магі вызначаюць нейкія перыяды, даты важных падзеяў, і магі, мы ведаем таксама велізарную ролю ў магіі у старажытнай Грэцыі, дзе таксама там без варажбы на вантробах нейкай сакральнай жывёлы там немагчыма будзе вызначыць, калі пачынаць вайну ці калі пачынаць вялікую будоўлю. І магія адыгрывала вельмі вялікую ролю менавіта у практычных мэтах. Але магія мае таксама нейкія таксама свае адмысловыя адносіны са светам. Магія найперш як бы заклапочаная тым, каб мяняць, трансфармаваць свет, альбо не свет цалкам, а нейкія асобныя элементы свету у патрэбным для мага кірунку. Значыць, магі маніпулююць светам, трансфармуюць свет. У адрозненне ад большасці іншых чалавечых дзеянняў. Так вот, хутенька прабяжымся па тым, якая бывае магія, зноў-такі ў даследаваннях, якія звычайна класіфікуюць, звычайна альбо незвычайна, якія можна класіфікаваць, оно не мае вельмі вялікага для нас значэння, але тым не менш для ўваходу ў тэму гэта важна. То есть можам дзяліць магію, потому што я хочу абапірацца на тое, што вы як бы і так ведаеце. Можна дзяліць магію, конечно, функцыянальна. Тое, што магія, якая залежыць ад сферы ўздзеяння і ад прадмету ўздзеяння. Найперш можна падзяліць на магію, якая працуе з чалавекам, з грамадствам, соцыумам і з сусветам. То есть гэты тры вялікія сферы, ва ўсіх трох працуе магія. Магія, якая ўздзейнічае на чалавека, зноў-такі это любая можа быць ахоўная, абарончая, баявая, любоўная, там адсушкі-прысушкі, радзільная, лекавая, можа быць магія, якая звязаная з адбіраннем сілы альбо наданнем сілы чалавеку, можа быць родавая магія, якая працуе з родам там да 7-га ці да 21-га калена ўжо як пойдзе. І гэтак далей. Значыць, вы все гэта больш-менш сабе ўяўляеце. Магія, якая ўздзейнічае на соцыум і патрэбы соцыума, працуе з урадлівасцю зямлі, з плоднасцю жывёлы, можа быць гаспадарчая магія, можа быць вытворчая магія, якая дапамагае проста у штодзённай працы, асабліва перад пачаткам нейкіх вялікіх праектаў, можа быць ваенная магія таксама. І магія, якая ўздзейнічае на сусвет, это магія, якая працуе са стыхіямі найперш, якая уяўляе сабе эти 4 вялікія стыхіі ў свеце: агонь, паветра, зямля і вада. І адпаведна ёсць магія агню, магія вады, магія зямлі, магія паветра. Яна таксама працуе з катаклізмамі рознымі, з пажарамі, паводкамі, бурамі, і заадно можа працаваць з надвор'ем. Ці маецца, што яна працуе з надвор'ем. То есть это можа быць працуе, напрыклад, трэба выклікаць дождж, калі засушлівае лета, значыць, прыбягаюць да магіі і выклікаюць дождж. Можа наадварот, калі там дажджы зацяжныя, магія працуе з разгонам аблокаў і з тым, каб выйшла сонца. З разгонам аблокаў, я думаю, што і з вас многія працуюць, таму што гэта цяпер нейкі вельмі пашыраны від дзейнасці. І гэтак далей. Значыць, это як бы тры асноўныя сферы ўздзеяння магіі. Можна таксама магію дзяліць па крыніцы
магічнага ўздзеяння, адкуль магія бярэ сваю сілу. Это можа быць астралагічная магія, то есть магія, якая працуе з астралагічнымі ведамі, і з астралагічных ведаў бярэ менавіта сваё дзеянне. Это можа быць праца з духамі, это можа быць алхімія, безумоўна, некрамантыя, прыродная магія, можа быць нумералогія, зноў-такі праца з лічбамі, вербальная магія, якая мае на ўвазе, што само слова мае в сабе сілу трансфармацыйную для сусвету, і што правільна сарганізаваная мова можа таксама трансфармаваць сусвет у належным кірунку. У нетрах гэтай магіі можа быць праца з імёнамі увогуле. Таксама это можа быць праца з пісьмёнамі, з літарамі. Напрыклад, это можа быць рунічная магія, альбо праца з гебрайскімі 22 літарамі, ці арамейскімі. Это таксама мае сваё месца. Можа быць магія, звязаная з цэлымі вучэннямі, там як кабалістычная магія, напрыклад, якая працуе ўжо з этой вельмі скамплікаванай, складаную карціною свету. Таксама можа дзеліць магію па спосабах і метадах уздзеяння. Напрыклад, она можа быць кантактная і бескантактная. Она можа быць з прадметамі навакольнага свету і без прадметаў. Напрыклад, там могуць быць амулеты, абярэгі. У Беларусі выраблялі абудзённікі, то есть таксама спецыяльным чынам вытыканыя рушнікі, якія за пэўную адлегласць часу, пэўнай колькасцю людзей зроблены дзеля таго, каб паўздзейнічаць на свет, звычайна, калі гэта нейкая катастрофа наступае, каб эту катастрофу супакоіць. Там могуць быць лялькі, напрыклад, як, все ведаеце магію вуду, там, дзе лялькі шырока ўжываюцца, але не толькі ў вуду, яны ў іншай магіі таксама могуць ужывацца. Дарэчы, як кабалістычная, вуду, магія, якія звязаныя з філіпінская магія, звязаныя з некай лакальнай канцэпцыяй свету. Так, могуць быць свечкі, воскі і так далей. Можа быць магія, якая не ўжывае зусім прадметаў. Потым, зноў-такі, выдзяляюць 19 стагоддзя, тэрмін лічыцца за Фрэйзерам сімпатэтычная магія, ці сімпатэтная, ці сімпатычная, тут як сказаць, магія, якую лічыцца, што Фрэйзер увёў гэты ўжытак у 1889 годзе у сваёй славутай кнізе «The Golden Bough». Это 12-томнік «Залатая галіна», дзе ён даследуе якраз розныя, як это сказаць, і магічныя, і міфалагічныя карціны свету. Але, в прынцыпе, яшчэ да яго Рыхардам Андрэя была таксама даследавана эта сімпатэтычная магія у 1878 годзе. То есть это, в прынцыпе, у 19 стагоддзі гэты тэрмін паўстае. Цяпер яго рэдка ўжываюць, але, в прынцыпе, ён таксама можа быць цалкам практычным. Яе Фрэйзер вызначае два віды сімпатэтычнай магіі. Это якая заснаваная на падабенстве розных прадметаў, якая заснаваная на кантакце. То есть она кантактная альбо кантагенозная, яшчэ, то значит, заразная, як бы заразіць якасцямі аднаго прадмета другі прадмет. У гэтым сэнсе можна сказаць пра аналагавую магію. Яе не называюць у 19 стагоддзі, але таксама пра яе можна казаць. Яна штосьці падобнае з гэтым мае. Аналагавая магія працуе з законам сусвету, які гаворыць, што ўверсе, то ўнізе. Закон вельмі пашыраны ва ўсіх магічных сістэмах старажытнага Блізкага ўсходу. Сфармуляваны ён ужо ў першым тысячагоддзі да нашай эры у Егіпце Гермесам Трысмегістам міфалагічным на славутай смарагдавай табліцы, якая пачынаецца, што ўверсе, то ўнізе, што звонку, то і ўнутры. Але сам гэты закон вядомы і дзейнічае таксама ў іншых абсалютна традыцыях. Ён мае на ўвазе адзінства сусвету, то адразу уже трошачки пра магічную карціну свету. Там можна было пазней сказаць, ўжо хай будзе. Мае на ўвазе, што сусвет адзіны. У сусвета можа выдзяляцца дзве вялікія сферы, як бінарная пазіцыя. Это сфера бачнага свету і сфера небачнага свету. У бачным свеце жывуць людзі, у небачным свеце жывуць духі і багі. Свет матэрыяльны і свет духоўны.
але яны належаць як бы да адной сістэмы, да адной структуры. І такім чынам вот адзінства паміж гэтымі структурамі, адзінства свету забяспечвае наўпроставую сувязь паміж рознымі элементамі з розных сфер. Это значыцца, калі мы хочам паўздзейнічаць на одну сферу, то мы бярем элементы з другой сферы, падобныя элементы з другой сферы. Можам альбо, напрыклад, элементамі ў нетрах адной сістэмы. Таксама сувязь паміж падобнымі часткамі у нетрах адной сістэмы. Можа, крышачку пазней я яшчэ проста пра гэта скажу, каб закончыць гэтымі з рознымі класіфікацыямі. Потым, безумоўна, гавораць пра інтэнцыйную рознасць у інтэнцыях магіі. Таму пра магію гавораць белую, чорную і нават шэрую, якая нейтральная. У сэнсе, што ў белай магіі добрая інтэнцыя, яна імкнецца дапамагаць і рабіць добрыя справы, у чорнай магіі кепскія інтэнцыі, яна імкнецца штосьці разбураць і рабіць шкоду. І ў шэрая магія нейтральная. Хаця, зноў-такі, сучасныя падыходы гавораць, што это проста праца з рознымі сіламі, і чорныя магіі таксама дапамагаюць, як і белыя магіі у цяперашнім разуменні. Чорная магія, это хутчэй магія, якія працуюць з некраманты, там са светамі духаў, але яны таксама працуюць там на карысць чалавека, і ўсе астатнія рэчы, пра якія мы ўжо казалі, таксама яны могуць быць як у чорнай магіі, так і ў белай магіі. І ў шэрай, калі вы хочаце яшчэ гэтую структуру. Ну і апошняе яшчэ, што можна сказаць, што яшчэ магія дзеліцца на класы, як бы на ўзроўні кампетэнцый. Ёсць высокая магія і нізкая магія. І высокая магія, якая свядомая ўсіх складаных сістэм, структур, светабудовы. Напрыклад, да высокай магіі сябе адносіць рытуальная магія альбо цырыманіяльная магія. Яна зноў-такі можа быць і чорная, і белая, і кантактная, і бескантактная, і все астатняе. Все гэтыя сістэмы, якая магія бывае, мы проста бярем і як бы вот так вот рассякаем гэты пірог з таго боку, з таго боку, з таго боку. Але яно все ўзаемапранікальнае. І вот, напрыклад, у процілегласць цырыманіяльнай магіі ёсць то, што завецца вясковая магія. Таксама можа быць падзел на мужчынскую магію і жаночую магію. Такім чынам, это сапраўды можа быць вельмі многа, але галоўнае ў тым, што якая бы магія ні была, яна все роўна працуе з магічнай карцінаю свету. Вот цяпер пра магічныя карціны свету. Карцін свету можа быць некалькі. То есть вот з таго, што ўсім вядома, вот розныя карціны свету, напрыклад, ёсць навуковая карціна свету. Навуковая карціна свету, як бы она эксперыментальна верыфікабельная. Она працуе з матэрыяльным светам, даследуе матэрыяльны свет і пакладаецца на матэрыяльны свет, як вот на альбо адзіную, альбо асноўную частку рэчаіснасці. Але працуе з матэрыяльным светам і з тым, што можна праверыць, з тым, што можна даследаваць, можна вывесці нейкія законы матэматычна альбо даследаваннямі ў прыродных галінах. Зразумела, таксама не будзем тут асабліва затрымлівацца. Потым можна таксама асобна казаць пра сацыяльную карціну свету, пра як цэлую структуру, нават не сказаць набор, а структуру чалавечых жыццёвых норм, жыццёвых нейкіх алгарытмаў, калі зразумела, што вот як павінна разгортвацца чалавечае жыццё ад дзяцінства, там, юнацтва, лучна там з навукаю, з асямейненасцю і гэтак далей. Цэлы набор таких шаблонаў, што добра, што не добра, што можна, што не можна. І гэтая карціна свету у нас з усіх астатніх, она такая самая рыгідная, негнуткая цягам стагоддзяў і тысячагоддзяў. Зрэшты, любая карціна свету. Навуковая карціна свету таксама вельмі негнуткая, якраз это адна з галоўных праблем навуковай карціны свету, тое, што яна не паспявае, сама вся цельная такая кахерентная карціна свету не паспявае за навуковымі адкрыццямі, за нейкімі навуковымі новымі ўсведамленнямі.
адкрыцці робяцца і прымаюцца і застаюцца як самі па сабе, але на такую канвенцыйную карціну свету, якая абапіраецца на навуковую, яны не ўздзейнічаюць, бо яны вельмі нашмат пазней в яе патрапляюць. Вот як, напрыклад, самы там добры прыклад — это квантавая фізіка, якая пераварочвае цалкам уяўленне пра свет на пачатку 20-го стагоддзя. І вот цяпер на пачатку 21-го стагоддзя все ведаюць пра квантавую фізіку, але яна ніяк не ўваходзіць у канвенцыйную карціну свету. То есть карціна свету все роўна абапіраецца на уяўленні пра свет, якія былі нашмат раней за квантавую фізіку. Так, яны толькі раз-пораз ужываюцца для чаго-небудзь. Вот у тым выпадку, калі трэба сказаць пра ролю назіральніка, тады згадваюць квантавую фізіку, ці пра тое, што часцінка можа быць у некалькіх месцах адначасова, ну і гэтак далей. Але гэта, у прынцыпе, ўжо як бы па-за канвенцыйнай навуковай карцінаю свету. І яна якраз максімальна блізкая да нейкіх іншых карцін свету. Потым, безумоўна, можна казаць пра рэлігійную карціну свету, якая працуе найперш і сацыяльным складнікам, і з нематэрыяльным светам, і нематэрыяльны свет уважаецца як крыніца матэрыяльнага свету. Адпаведна, рэлігійная карціна свету найперш абапіраецца на нематэрыяльныя даследаванні ці асэнсаванні свету. І пры гэтым ёй там важны вельмі складнік веры в адрозненне ад навукі. Навука таксама працуе са сваёй верай, так, але навука патрабуе эксперыментальнай верыфікабельнасці, рэлігія патрабуе там нейкіх іншых законаў, но зноў-то іншая крышачку тэма. Все гэтыя, яшчэ можна казаць, конечно, асобна, вот я ўжо згадвала тэрмін пра міталагічную карціну свету, якая пашырана была, асабліва зноў-такі ў старажытнасці, калі вся навуковая веда была сінкрэтычнаю, і міталагічная карціна свету дае ўяўленне пра рэчаіснасць ва ўсёй яе цэласнасці. І яна дзейнічае настолькі, наколькі яна ў стане тлумачыць усе з'явы рэчаіснасці. Ну і, звычайна, яна працуе для свайго часу, для сваёй супольнасці, для сваёй краіны, альбо нават, в прынцыпе, ёсць такія вельмі вялікія скразныя часткі міталагічных карцін свету, якія супольныя для самых розных культур, якія нейкія базавыя для ўяўлення чалавека пра свет, якія там гавораць, там, напрыклад, што ў старажытнай Месапатаміі, што ў старажытным Егіпце, што ў Індыі, што ў Кітаі, што ў Беларусі ці ў Нарвегіі, гавораць пра дзвюхчасткавую сістэму свету, пра трохчасткавую сістэму свету, то есть такі нейкі пра цэнтраваны свет на сусветнае дрэва, альбо на сусветную гару, альбо на сусветны камень. Але гэта, як бы, толькі проста я адзін фрагмент вырываю з вялікага кантэксту, простой фрагмент, які нам найперш, відаць, патрэбіцца ў сённяшняй гутарцы. І от усе гэтыя карціны свету, і навуковыя, і сацыяльныя, і рэлігійныя, міталагічныя, яны заўсёды канвенцыйныя. То есть яны прынятыя усімі ці амаль усімі, ну, усімі ніколі нельга казаць, усімі ніколі не бывае 100%, але, в прынцыпе, яна прынятая супольнасцю, прынятая за аснову, і яна сапраўды адказвае на все пытанні, яна дапамагае арыентавацца ў свеце, яна структуруе гэты свет, яна гаворыць пра тое, чым гэты свет ёсць, а чым ён не ёсць. І па вялікім рахунку, вот што вельмі важна разумець, што людзі ніколі не жывуць у свеце як такім, людзі заўсёды жывуць у карціне свету. Людзі ніколі не жывуць вот у гэтым у квантавым супе, так? Людзі заўсёды жывуць у структураваным свеце форм, вобразаў, колераў і розных уяўленняў пра тое, як гэта ўзаемадзейнічае. То есть я спадзяюся, што гэта зразумела. І вот ёсць магічная карціна свету, якая можа перасякацца з любымі астатнімі карцінамі свету. Яе адрозненне — это тое, што яна неканвенцыйная. Асноўнае адрозненне якраз гэтага светаўяўлення — это тое, што яно не толькі чаму оно не падзяляецца ўсёй супольнасцю, таму што яно не транслюецца на всю супольнасць. Магічная карціна свету працуе ў нетрах, умоўна кажучы, магічнай супольнасці. Магічная супольнасць ніколі не бывае вельмі вялікай.
Яна заўсёды займае некую частку грамадства, яна часам у некаторых структурах яна можа супадаць са святарнай, это можа быць цалкам вот як бы святарны клан, які адначасова яны святары і магі. Можа быць уже у хрысціянскім часе ясна, што гэтыя рэчы цалкам разведзеныя. І калі усе канвенцыйныя карціны свету транслююцца в нетрах грамадства пастаянна і праз адукацыю, і праз масавую культуру, выходзяць у масавую свядомасць і робяцца проста вот як косткаю ад косткі і целам ад цела чалавечай супольнасці, то магічная карціна свету не. Яна застаецца той таемнай традыцыяй, якая перадаецца ў нетрах супольнасці, ад настаўніка да вучня, альбо яшчэ вот як у некаторых традыцыях па родзе. Там, значыць, ад бацькі да сына, ўнука, праўнука, ці ад маці да дачкі, ці это па жаночай лініі, ці па любой лініі, не істотна, але нейкім чынам она сапраўды перадаецца па некай лініі, ці па крыві, ці па інтэлектуальнай, ці па духоўнай лініі, але яна перадаецца толькі в адну гэтую лінію. І такім чынам яна ўсё роўна, яна не загароджаная ад астатняга свету, таму што яна ўсё ж такі працуе на астатні свет, яна працуе з тым самым светам, і да магаў звяртаюцца не магі менавіта з тым, каб яны паўздзельнічалі на іхні свет, і такім чынам магічная карціна свету таксама робіцца вядомаю, таксама пранікае сваімі пэўнымі элементамі у шырэйшы дыскурс, так бы мовіць, у чалавечы дыскурс. Яна безумоўна, гэта сістэма ўяўлення пра свет. Гэта то, што я вам называла, якія магіі бываюць, оно все такое спантаннае, такое спарадычнае, насамрэч не, это заўсёды абавязкова сістэма ўяўлення пра свет, пра сусветныя законы, пра тое, як свет працуе, пра тое, як з гэтым светам можна камунікаваць, з тым, каб без прычынення шкоды, без выклікання нейкіх катаклізмаў, катастроф, хоць экалагічных, хоць тэхналагічных, гэты свет трансфармаваць, мяняць, каб мяняць чалавечы лёс, каб мяняць і чалавечы лёс, і грамадства, і каб мяняць, працаваць са стыхіямі. Гэта вельмі вялікая сістэма ведаў пра ўзаемадзеянні і сувязі ў свеце. І свет заўсёды ўспрымаецца як шматмерны. Значыць, там вымярэнне ў магічнай карціне больш, чым у іншых карцінах, свет шматмерны, і магія даследуе якраз гэтую шматмернасць гэтага свету. Уся рэчаіснасць успрымаецца, скажам так, як сукупнасць працы, энергіі, ці як мы цяпер бы сказалі, энергіі і інфармацыі, такім нашай мовай гаворачы. І адзін з самых важных пастулатаў – это тое, што чалавек сваёй свядомасцю можа ўплываць на рэчаіснасць. Пераважна гаворка ідзе пра свядомасць. Значыць, все магічныя рытуалы, все магічныя прадметы, якія магі даюць людзям, яны не магічныя самі сабою, яны магічныя, таму што маюць крыніцу у чалавечай свядомасці. Значыць, такім чынам свядомасць можа кіраваць рэчаіснасцю, і якім чынам яна кіруе рэчаіснасцю? Яна кіруе рэчаіснасцю праз канцэнтрацыю ўвагі. Значыць, дзе ўвага, там энергія. Дзе энергія, там трансфармацыя, там праца некая адбываецца. І калі канвенцыйнай сістэме поглядаў, хутчэй чалавек скажа, калі я ўбачу, то паверу. Вы это ведаеце, вы это таксама чулі, што паверу тое, што ўбачу. І прычым убачу гэта не абавязкова значыць прымітыўна, канкрэтна, калі ўбачу сваімі вачыма, хаця і такое нават можа быць. Але ўсё роўна, калі яно верыфікабельна. То есть, калі ўбачу, што яно працуе, тады паверу. У магічнай сістэме свету яно хутчэй будзе гучаць наадварот. То есть будзе гучаць, калі паверыш, тады пабачыш. То есть калі ты будзеш гэта ведаць, то ты пабачыш. Калі ты будзеш у гэтай сістэме, ты будзеш бачыць рэчы. Значыць, такім чынам, калі ты кіруеш увагою, то ты сваёй увагою, то ты кіруеш рэчаіснасцю. Пра яшчэ, можа, там літаральна пару слоў пра гэта, пра закон, што версе, то ўнізе. Я хочу просто прыклад адзін прывесці з старажытных хітыцкіх тэкстаў.
другое тысячагоддзе да нашай эры. Гэта самая старажытная індаеўрапейская традыцыя. То есть яна настолькі старажытная, што часам нават хітыцкую мову нават выдзяляюць часам як старажытную індаеўрапейскую, а часам як дзеляць на такую цельную анаталійска-індаеўрапейскую групу, у якой адна частка будзе вот гэтая хітыцкая і когнітыўная ёй мовы, а другая частка індаеўрапейскія. Хаця, бачыце, вот, наколькі яна далёкая ад індаеўрапейскасці, можна пабачыць па тым, што неба па-хітыцку неба. Ну, ясна, што ў назоўным склоне з канчаткам «с», ці що, то есть небес. Але все роўна, значыць, вот нейкія такія рэчы і расшыфравалі хітыцкую мову Бедры Грозны у 17 годзе 20-го стагоддзя менавіта праз тое, што знайшоў паралелі з верхнянямецкімі мовамі, напрыклад. Так? Ну, неважна, это, значит, таки абсолютно іншая гаворка. Хітыцкая традыцыя, то самая старажытная індаеўрапейская, пакінула па сабе шэраг міфалагічных тэкстаў, якія вельмі моцна завязаныя, замешаныя на магіі, дзе магія адыгрывае, ну, можна сказаць, калі ключавую, калі пабочную, але абавязкова магія прысутнічае у любых справах, у любых дзеяннях. Без магіі проста нічога не адбываецца. Цікава, што мова хітыцкіх тэкстаў, мова ў сэнсе стыль напісання, метафорыка, часта вельмі нагадвае беларускі фальклор. І там вельмі пашыраны міт пра зніклага бога. Вот самы вядомы міт – это пра бога-грамаўніка Целіпіну, адзін з багоў-грамаўнікоў, які зазлаваўся на нешта і уцёк са свету. Але перад тым, як уцячы са свету, ён што робіць? Ён абувае левы чаравік на правую нагу, правы чаравік на левую нагу, часам яшчэ ён пераварочвае вопратку задам наперад, і сыходзіць. Да, там іншыя, это робяць весь кластер гэтых багоў, якія робяць гэту самую дзею. Там, напрыклад, калі ёсць яшчэ жаночае боства, она яшчэ фартух чапляе назад, намітку хвастом заднім чапляе наперад, значит, такім чынам яны штосьці мяняюць, яны ўцякаюць, і яны забіраюць, гэты бог, які ўцякае, ён забірае з сабою урадлівасць, плоднасць, ураджай і жыццё, і змену пораў года, і все астатняе, і тады астатнія багі спрабуюць іх знайсці. І прыбягаюць ужо да іншай магіі. І звычайна гэта багіня магіі Камрусепа, якая пры дапамозе там розных сродкаў, якраз вот такой аналагавай магіі вяртае назад, ці адрабляе всю шкоду, зробленую тым богам, які знік. Так вот, што тут таксама вельмі цікава, якія бываюць моманты у гэтай магіі. То есть, калі Теліпіну, бог, які знікае, ён значыць, ідэя якая ідзе, што ёсць мікракосм і макракосм. Уздзейнічаючы на мікракосм, мы уздзейнічаем на макракосм і наадварот. І так як задача таго бога, які ўцякае, пакараць свет, то гэты бог робіць вот гэты перастаноўкі, хаос у сваім мікракосме, мяняючы абутак, мяняючы зад і перад, права і лева, і такім чынам ён мяняе координаты ў свеце. То есть, зноў-такі, поўнач, поўдзень, захад, усход мяняюцца месцамі, верх-низ мяняюцца месцамі, і структура свету парушаецца. І гэты бог, ну, скажем, Теліпіну, там, ці Анзілі, ці любое іншае боства, пераносіць эфект свайго ўздзеяння на мікракасмічным узроўні на макракосм. І то есть той самы эфект, што ён робіць для мікракосму, адбываецца на макракосме. Значит, тут праца ідзе з эфектам. А калі багі робяць эту антыдотную магію, аднаўляюць все сілы на месца, то яны пераносяць якасці нейкіх аб'ектаў навакольнага свету на, то есть, значит, макракосму на таго самага Теліпіну, на мікракосм. Значит, як штосьці бяруць штосьці спакойнае, там, напрыклад, як алей у аліве, гладкі, мяккі, спакойны, вот так, значит, сэрца Теліпіну гладкае, мяккае, спакойнае. Як там штосьці нясе ў сабе дабро, так вот і ў Теліпіну хай там это варушыцца ўнутры дабро. Значит, пераносяць якасці, здольнасці аб'ектаў
макрокосму на мікрокосм. І таким чином відбувається ця антидотная магія. Ну і от ми такі самі сродки, такі самі уздзеянні так само знаходзім і ў беларускай магічнай традыцыі. Зараз мы да яе дойдзем, але перад тым, як пра яе казаць, яшчэ скажам, дзе мы наогул знаходзім звесткі пра магічныя традыцыі. Ну, так я ўжо казала, гэта старажытна-блізкаўсходнія тэксты, яны поўныя магіі, яны поўныя нават падручнікаў па магіі. Гэта, зноў-такі, гэта сумерскія, акадскія, асірыйскія, неабабілонскія, таксама гэта егіпецкія, самых розных егіпецкіх часоў, таксама гэта угарыцкія з усходняе міжземнамор'я, і таксама ёсць ізраільскія. То есть, па сутнасці, весь старажытны Блізкі ўсход, які паўплываў на фармаванне старажытна-грэцкага светапогляду, які ў сваю чаргу паўплываў на фармаванне таго, што мы называем Европай цяпер светапогляду, значыць, яны маюць у сабе это вельмі вялікі магічны складнік. Таксама, апроч такіх наўпроставых практычных гісторый пра магію, мы маем цэльную прапісаную магічную карціну свету ў гнастычнай традыцыі. Гэта дзесьці вось ад першае стагоддзя да нашай эры, чацвёртае стагоддзя нашай эры. Прыкладна вельмі папулярнае бачанне свету, якое таксама паўплывала на пазнейшыя карціны свету, якія фармаваліся пасля іх. І пра іх мы зараз таксама трошачку асобна пагаворым. Таксама мы маем магічныя трактаты сярэднявечныя і рэнесансныя. І, напрыклад, абсалютна іншая крыніца для разумення магіі, як не дзіўна, гэта сучасныя тэксты Карласа Кастанеды, які падрабязна расказвае пра талтэкскую магічную традыцыю, менавіта пра карціну свету, менавіта пра тое, як свет узаемадзейнічае, чым мага адрозніваецца ад немага, як працуе сама гэтая магічная структура. Сучасная традыцыя вельмі шмат взяла тэрміналогіі ад Кастанеды, і з гэтай тэрміналогіяй актыўна працуюць самыя розныя сферы чалавечай дзейнасці, пра пункт зборкі чалавечай все гавораць, які абсалютна канкрэтнае значэнне мае ў Карласа Кастанеды, якраз па пункту зборкі вельмі добра можна і бачыць, маг чалавек ці не маг. Сапраўды крыніц многа. Ну і зразумела, для нас, для даследавання беларускай магічнай традыцыі, асноўная крыніца даследавання – гэта замовы, беларускія замовы, сабраныя ад 19, 20, 21 стагоддзя, сабраныя, запісаныя, выдадзеныя. І зразумела, нейкія аповеды пра мага. Гэта аповеды спарадычныя, аповеды не расказваюць пра карціну свету, а хутчэй расказваюць пра некае ўздзеянне, пра нейкія магчымасці, што чараўнікі ці знахары маглі. Но гэта не гаворыць пра карціну свету. У замовах мы знаходзім менавіта карціну свету, якая в адрозненне ад гнастычнай традыцыі, якая апісвае всю касмалогію падрабязна, проста бяруць са сваёй касмалогіі і штосьці, як само сабой зразумелае, з ёй працуюць. Значыць, яе нейкім чынам называюць. Ну і калі мы даследуем беларускую магічную традыцыю, мы таксама бачым, што у нас многа ёсць тыпаў людзей, якія гэтым займаюцца. То есть это не просто сказаць магія, гэта не сказаць нічога. Сапраўды, што я ўжо называла, ёсць знахары, ёсць чараўнікі, ёсць ведзьмакі. Пры тым, што яны могуць працаваць цалкам поўны час працаваць як магі, а могуць працаваць на нейкіх іншых працах. І найчасцей у нас магічная сіла надаецца млынарам і кавалям, людзям, якія працуюць з агнём і з вадою. То есть, значыць, адразу такое разуменне крышачку пра магію стыхій закладзена таксама. Значыць, калі чалавек працуе з агнём, то ён тады пачынае працаваць са стыхіяю агня, ён тады пачынае працаваць з магіяю агня, як каваль, альбо млынар, які працуе са стыхіяю вады.
І то, што розных відаў магаў было многа таксама ў старажытным свеце, у той самай хетыцкай традыцыі, там можна налічыць, ну, можа, як мінімум да дзесятка розных назваў, розных магічных прафесій. Але яны адначасова і святарныя. То есть такія святарна-магічныя прафесіі, ці проста назвы, як яны могуць называцца. Значыць, што важна, я на гэтым этапе каротенька перапынюся па ўжо сказаным. Падумайце, якія ў вас ёсць пытанні, заўвагі, і мы пытаннямі зоймемся ў канцы. Так, мы крышачку пазней выдзелім час на пытанні, зараз пастараемся, значит, просто паузу, дыханне перавядзем і пойдзем далей. Значит, это як бы мы всю преамбулу зрабілі, і цяпер мы будзем гаварыць менавіта пра беларускую традыцыю. І паспрабуем пабачыць, дзе яна знаходзіцца у сусветнай магічнай традыцыі. Так? У магічнай карціне свету як бы свет, можа быць, больш складаны нават, чым у міфалагічнай карціне свету. Ён весь уваходзіць з міфалагічнай карціны свету, яна ўваходзіць у магічную, але можа мець яшчэ нейкія дадатковыя элементы. Важна для магічнай традыцыі гэта адзіная крыніца сілы. Як у беларускіх замовах вельмі часта гаворыцца, што я там не сама сабою, сам Бог са мною. Ці я не сама са мною, не сам сабою, Багародзіца са мною. То значыць, што сваю сілу маг, той, хто працуе ў магіі, бярэ не ад сябе, а бярэ з некага вышэйшага свету. Тут адразу трэба гаварыцца, што даследаваць гэту беларускую магічную карціну свету зусім непроста, як і непроста даследаваць беларускія замовы. Бо некалькі фактараў. Я ўжо сказала, што это все роўна все фрагментарна, гэта тое, што людзі, якія практыкуюць, альбо якія навучыліся ад тых, хто практыкуе, змаглі расказаць тым, хто запісваў іх. Ёсць даследчык, які прыходзіць і пытаецца. І маг, так, як мы ўжо сказалі, што гэта неканвенцыйная карціна свету, маг найчасцей не будзе перадаваць свае гісторыі, свае веданні ўзаемадзеяння ў свеце, не будзе перадаваць даследчыку. А хто будзе перадаваць? Перадаваць будзе хутчэй той, хто навучыўся ад таго, хто практыкуе. Гэта так было раней. Цяпер это все памянялася, все выглядае па-іншаму. Што ў нас памянялася? У нас па даследаваннях 15-16 стагоддзя у нас вядома, што знахарства найперш было мужчынскаю працаю. У 20 стагоддзі знахарства, вядзьмарства, любая магічная дзейнасць, знахарства, вядзьмарства робяцца пераважна жаночай працаю. І у нас нават это пайсці да бабкі, бабка-шаптуха, гэта як само сабой зразумелае. Што яшчэ у 19 стагоддзі, пачатак 20 стагоддзя захоўваецца традыцыя мужчынскай магіі, потым эта традыцыя пераходзіць на жаночую магію. Значыць, якім чынам адбываецца пераход, мы не ведаем. Можна сказаць, што там войны вінаватыя, але ў любым выпадку жаночая магія, калі яна існавала раней, яна, безумоўна, існавала раней, уважалася за слабейшую параўнанні з мужчынскай, і тая жаночая магія, якая пераняла штосьці ў мужчынскай, она все роўна як бы не пераняла ўсяго. То есть, такі мы маем частку гэтай карціны свету. Тады, значит, хаця б ўжо гэтыя два фактары, яны вельмі важныя. Так, там шум ідзе ад кагосьці. І такім чынам мы сапраўды можам проста спрабаваць гэтую карціну свету рэканструяваць. На гэта трэба нейкі спецыяльны час і спецыяльныя высілкі. Можа, мы гэтым будзем займацца, але проста паспрабаваць уявіць сабе, як гэты свет уладкаваны. Так? Значыцца, калі мы гаворым пра карціну свету, мы маем на ўвазе многа рэчаў. То есть, калі, напрыклад, пра магічную, маем на ўвазе і пра тое, як і адкуль свет узяўся.
і як ён уладкаваны, як ён структураваны, якое месца ім займае чалавек, што ў гэтым свеце мае сілу, з якой можна чэрпаць вот гэту энергію для трансфармацыі, як гэтую сілу набіраць, як она персаніфікуецца, гэтая сіла, і значыць, як можна ўступаць у ўзаемадзеянні з рознымі і персонажамі, і месцамі, як працаваць з месцамі сілы, што такое месца сілы, значыць, што, ну, вот, але это все потым все роўна упіраецца у працу з энергіямі, так? Але, значыць, як працаваць з гэтымі энергіямі. Это ліку будзе і сакральная геаграфія, і сакральны час, разуменне прасторава-часавага кантынууму у магічнай структуры адрозніваецца ад немагічнай структуры, ці хаця бы часткова адрозніваецца, хаця бы нейкім чынам адрозніваецца, але штосьці, канешне, і супадае з міталагічнай карцінай свету. Вот калі мы гаворым пра сакральную геаграфію, так зноў-такі каротенька, пра магічную геаграфію, мы найперш мы ведаем з магічнай карціны свету пра эту двухчасткавую структуру светабудовы, вот верх і низ, вот гэтая боская і чалавечая, бачная і небачная, фізічная і метафізічная, і таксама пра, уласна, трохчасткавую структуру свету, дзе ёсць верх, сярэдзіна і низ, якая структуруецца дрэвам, у якога галіны гэтага дрэва ёсць у небе, камель на зямлі і карэнне пад зямлёй. І кожная частка, кожная з гэтых трох частак дрэва мае сваіх насельнікаў, свае энергіі, свае правілы, свае магчымасці і зноў-такі свае часавыя нейкія завязкі. Так, от калі у двухчаснай структуры там хутчэй будзе свет і іншы свет, жыццё і смерць, жыццё і існаванне па другі бок жыцця і смерці. У трохчасткавай гэта вельмі добра праглядаецца на чалавечым свеце, як дзяцінства, даросласць і старасць, як мінулае, цяперашняе і будучае наогул. І магі таксама працуюць з гэтай рэчы, мы таксама сустракаем гэтыя элементы ў замовах. Мы бачым таксама яшчэ пэўныя мясціны сакральнай геаграфіі, якія вот ёсць, ну, то я казала, месца сілы, яны могуць быць канкрэтна на сваёй зямлі, ёсць нейкія універсальныя месцы сілы, якія знаходзяцца абсалютна па-за сфераю гэтай супольнасці. То есть, якія вот у нашых замовах, напрыклад, мы вельмі многа знаходзім назваў, якія звязаныя з біблейскай гісторыяй, са святой зямлёй. Сіён гару, раку Ярдань, яны заўсёды маюць сваю, як бы, вот, словы набываюць сваю адаптацыю, беларуская адаптацыя навучаць, але яны, тым не менш, вот мы іх пазнаем, але яны не гавораць там, калі гаворка ідзе пра сіёнскую гару, пра гару Сіён, яна не функцыянуе як гара Сіён, на якой адбылася там евангельская дзея, альбо якая ёсць вот Иерусалим з усёй біблейскай гісторыі. А яна з'яўляецца хутчэй цэнтрам свету. То есть цэнтр свету, калі гара, ёсць камень, ёсць гара, ёсць дрэва, ёсць рака. Камень гэта як такі вот гэты, ну, пуп зямлі таксама фігуруе. Камень алатыр, які у беларускай традыцыі камень латыр часцей за ўсё завецца, альбо белы камень, гарачы камень, сіні камень, камень, які вельмі важны, які там на моры акіяне, на востраве Буяне, альбо на Сіёнскай гары. Вот, напрыклад, на гары вот пачынаем чытаць, так, замовы. На гары Сіянскай, на вадзе Арданскай. Вот тут, бачыце, не Ярданская, не Сіёнская, гара Сіянская, вада Арданская, стаіць залаты намастыр. На намастыры 39 углоў, 39 булоў, 39 вакон, 39 дзвярэй і 39 шнуроў. Значыць, вот гэтая цалкам, вот вам ужо структураваны свет просто вот гэтымі простымі словамі. Але адразу, калі далей будзеце паглыбляцца ў гэты тэкст, вы пабачыце складанасць гэтай структуры. Але варыянт. У чыстым полі на Сіянскай гары стаіць дуб, па тым дубам сядзіць старушка старэнькая, кладзець аганёк сіненькі і сільненькі, пякець сала і пускаюць духі на ўсе сухія цёмныя лясы.
Тобто на Сіянській горі може бути справді якби містичний центр світу і реальне серце світу, від якого залежать усі структури, на яким зав'язані всі структури світу, а може бути просто от некая істота так, магічна, чаровна, яка, от бачите, вельми приземленими справами займається, але вона так само прив'язана до гэтага куточку світу. І ми от гэтыя мясціны, такім чынам, вот гора Сіянская, она нават Сіянская, она нават можа быць не Сіянская гора, можа быць Сіянскае мора. То есть она з гары ператвараецца ў нават Сіянскае поле, часам гучыць у замовах. Это значыць, што уласна геаграфічныя веды ніякага дачынення не маюць да вот гэтай магічнай прасторы. Значит, магічная прастора функцыянуе ў сваім свеце, по своих законах, и она бере вот з чалавечай геаграфіі, з рэальнай геаграфіі, бере назвы, і гэтыя назвы можа пераставляць як заўгодна. Гэта можна казаць зноў-такі пра скажонасць сістэмы. Это можа быць простое, што вот, ну, такі беларускія магічныя тэксты, якія да нас дайшлі, яны скажоныя, можа скажоныя наўмысна альбо не наўмысна, але гэта можа быць тое, што гэта просто зноў-такі такая візія свету, у якой важна пазначыць гэты сакральны цэнтр. І пазначаем мы яго, калі мы пазначаем яго словам там Сіянская гора, Вассіянская гора, Асіянская гора, ну это все тое самае, фонетычныя адаптацыі, то мы ўжо ведаем, што мы ўжо як бы вось этой думкой мы прыйшлі ў цэнтры свету, значит, з цэнтрам свету мы працуем. Яны робяцца такія вот гэтыя сакральныя мясціны робяцца менавіта гэтым архетыпным пунктам зборкі всёй прасторы. Значит, ці гэта рака, ці гара, ці мора, ці камень. Альбо гэта можа быць царква, царкоўка, намастыр, вот як мы там бачылі, але яна называецца вот гарой, намастыром, царкоўкай, але яна все роўна захоўвае сваё архетыпнае значэнне. То есть у яе галоўная функцыя это менавіта як бы вось быть этим архетипом з усімі атрибутами архетипу. То есть мы все равно маем его сакральный, мы разумеем его сакральный змест, и то, что мы скажаем некие абсолютно вот відавочныя реалии, это для нас не мае ніякага значення. І тады гора ператвараецца ў гару, якая аддзяляе свет ад іншага свету, Ярдань, рака, таксама аддзяляе адзін свет ад другога, праз хрост, ініцыяцыю адбываецца пераход з аднаго берагу ракі на другі і аддзяляе штодзённае і прафаннае ад вечнага і сакральнага. Вот. І тады, вот, напрыклад, калі Сіён гара, она звязаная з хрысціянскай традыцыяй па назве, яна можа мець хрысціянскае аблічча таксама і ў замове, а можа яго не мець, як мы гэта ўжо пабачылі. Але, напрыклад, она ператвараецца по-любому вот у сэрца гэтай сакральнай прасторы. Па Сіянскай гары Божая маці хадзіла, у прыполе трое ключоў насіла. Адны жалезныя, другія медныя, трэція залатыя. Ляжыць белы камень на гары Сіянскай, як таго каменю, зараз я кудысьці збіла, як таго белага каменя злы враг не ўгрызняць, і раба Божага злым помыслам сваім на векі вякоў не ўваймець. І на это время, і на векі вякоў. Амін. І зараз я думаю, што я вот гэты... Пры тым, што вот, могуць быць рэальныя аб'екты, яны могуць сапраўды пераносіцца з цэнтральных у памяжоўныя, таму што ёсць праца з цэнтрам свету, дзе вот адны энергіі працуюць, і ёсць праца, вот, як я казала, рака Ярдань, якая падзяляе свет, там, свет сакральны ад свету прафаннага. Можа быць таксама гара альбо рака, якая падзяляе свет жывых і свет мёртвых. І, напрыклад, вот мы бачым гару Арарат, біблейскую гару, якая у Бібліі ёсць месца супынку Ноевай скрыні, каўчэгу пасля вялікай паводкі. У беларускай традыцыі мы бачым, як яна становіцца мяжой, якая падзяляе свет жывых і свет памёрлых. Вот, напрыклад, вот што мы бачым, якая там можа, напрыклад, і нават зеўраць адчынены ўваход у пекла. Да? «Будь ты вор, проклят моим сильным заговором у землю преисподнюю, за горы араратские.
у смалу кіпучую, у залу гаручую, ціну балотную, дом бяздонны, кінуўшы банны, так? І, але гэта універсальныя месцы сілы, да якіх практык звяртаецца ментальна, таму як ён не знаходзіцца ў наўпроставай сувязі з гэтымі мясцінамі. І значыць, з гэта менавіта ідзе гэтае прыцягненне увагаю да сябе ў сваю працоўную прастору гэтых энергіяў з цэнтру свету. Але яны могуць быць звязаныя і абсалютна са сваімі знаёмымі мясцінамі. Можа быць, где-то, напрыклад, мы сустракаем такі тэкст: на Мінскай вуліцы стаіць цэркаўка. У той цэркве прастол стаіць, за тым прастолам Божая Мацер сядзіць, залатыя ключы ў прыполе дзяржыць. Тымі ключамі замукала маім урагам зуб за зуб, шчэлеп за шчэлеп, памяні, Господи, цара Давіда. Так? Это, значыць, это можа быць дзесьці некая менская царкоўка таксама называцца. Але таксама яна ментальна прыцягваецца ў гэтую прастору замовы, у прастору ўласна гэтай магічнай працы. І любая месца сілы, але тым больш цэнтр свету, працуе як асноўная крыніца сілы. На гары востраве стаіць Божы прастол, састаўлен той престол не з вады, не з зямлі, а састаўлен прастол з пламена вогненна. Што заняў, то патребляй, а лішняга не чапай во векі вяком. Так? Ну і гэта мы ўжо казалі пра тое, што можа фігураваць у якасці цэнтру свету, то есть это могуць быць розныя рэчы. Але падобныя рэчы мы сустракаем таксама і ў мітах, і ў казках, але ёсць яшчэ нейкія элементы ў замовах, якія застаюцца відаць толькі у нетрах саміх замоў пераважна. Так, ёсць, калі гаворка ідзе пра стыхіі, з якімі працуюць тыя, хто гавораць замовы, як мы будзем называць іх чараўнікі, ці знахары, неістотна, магіі, так? Стыхіі, яны працуюць не проста са стыхіямі зямлі, агню, вады і паветра, а працуюць персаніфікаванай, адухоўленай часткаю зямлі, вады, агню і паветра. Значыць, з тымі сіламі, якія кіруюць гэтымі стыхіямі. Таму што стыхіі самі яны таксама аграмадныя, і можа быць, уласна, безумоўна, праца там і з бураю, і з паводкаю, але найчасцей мы сустракаем працу, якая працуе з першакрыніцаю гэтай стыхіі. Это значыць, зноў-такі, з нейкай персаніфікаванай энергіяй, ад якой гэтая стыхія залежыць. І гэта не толькі гаворка пра зямлю, ваду, агонь і паветра, пра нейкія іншыя рэчы. Тут, значыць, нам трэба зрабіць маленькі дэтур і зазірнуць у гностычную магічную карціну свету, якая, і тое, пра што я буду казаць, яна не унікальная для гностыкаў, яна таксама ёсць у іншых эліністычных поглядах, але яна найлепш прапісана гностыкамі. Значыць, пра што гаворыць? Мы адкінем самыя важныя нейкія устаноўчыя рэчы з гностычнай сістэмы, мы пакінем толькі тое, што гэты матэрыяльны свет створаны дэміургам. Значыць, ёсць нейкі дэміург, некае боства, якое у гностыкаў найчасцей якраз такі гэта некае ніжняе боства, адарванае ад сапраўднай боскай сілы. Але так ці інакш, у гэтым свеце ён ёсць крыніцаю сілы. То есть дэміург стварае гэты свет. І калі дэміург стварае все структуры і энергіі гэтага свету, ён іх стварае праз такія цэнтральныя сілы. Яны называюцца архонты ці архоны, тому што архон у назоўным склоне па-грэцку архон, але архонтос, архонтос, там можаце казаць архоны, архонты, найчасцей сустракаю ў нашай традыцыі архонты. І такім чынам свет кіруецца архонтамі. Архонты, зразумела, што гэта галоўныя, першыя, найстарэйшыя этымалагічна, то есть этымалогія зразумелая гэтага слова, але сутнасць гэтага слова палягае ў тым, што архонты
трымаюць пад сваім кантролем менавіта вот нейкія сферы гэтага свету. То есть зноў-такі это могуць быць, вот, напрыклад, архонт агню, ён будзе кіраваць стыхіяй агню, і не толькі агню там пажараў, а ўвогуле агню, які мае вельмі много розных уласцівасцяў. А от калі вот просто гэта 4 стыхіі, агонь, вада, зямля, паветра раскласці, значыць агонь гэта заўсёды дзеянне, і гэта цяперашні час, вада гэта заўсёды эмоцыя і мінулы час, паветра гэта інфармацыя, хаос, і гэта будучы час, зямля прысутная ва ўсім, зямля заўсёды у кожным элеменце зямля прысутная, зямля як бы вось гэтая маніфестацыя ўсяго. І такім чынам, напрыклад, архонт агню, як я сказала, архонт агню, ён, значыць, кіруе гэтым дзеяннем тут і цяпер, актыўнасцю, ну і зразумела агнём як такім, агнём як ідэя агня, канцэпцыя агню і праяўленне, матэрыяльнае праяўленне агню. Ну і тое самае там архонт вады, значыць, кіруе памяццю, мінулым, эмоцыяй, рознымі эмацыйнымі станамі, там асабліва меланхалічнымі, таямніцамі, ну і гэтак далей. То есть я думаю, што прынцып больш-менш зразумелы. То есть архонт паветра гэта носьбіт, як гэта сказаць, шматварыянтнасці, таму што ён працуе, паветра гэта будучыня, і будучыня яна не вызначаная, яна вызначаецца ўвесь час. Значыць, это заўсёды шматварыянтнасць, і это заўсёды нейкія магчымыя павароты в розныя бакі, і гэта насамрэч это не структураванасць, это тое, што найбліжэй да хаосу. Так? І гэта таксама інтэлект, гэта таксама розум, гэта таксама аналізаванне і гэтак далей. Зямля гэта матэрыя, гэта багацце, гэта глыбіні, гэта грунтоўнасць, гэта, ну і все на гэту тэму. Так? І, значыць, і вот, ну, асноўныя архонты, вот іх можна падзяліць на 4 архонтаў, але, конечно, і ёсць уяўленні, яны не абавязковыя, але яны вельмі пашыраныя ў тым, што па сутнасці 4 стыхіі это все, што ёсць. І весь свет, так ці інакш, гэта камбінацыя гэтых 4 стыхій. То есть весь свет, все жыццё, все мысленне, значит, все чалавечае цела, сярэднявечныя лекары, асабліва позняе сярэднявечча, дзесьці от пачатак рэнесансу, якраз вельмі працавалі з 4 стыхіямі і прапісывалі лекі в залежнасці ад таго, якая хвароба. То есть калі лекар вызначаў, што чалавек заглыбіўся ў ваду, што ў яго павышаная колькасць вады, значыць, трэба было даваць лекі, якія гэтую ваду будуць памяншаць, а будуць павялічваць колькасць агню і колькасць паветра просто ў целе гэтага чалавека. І кожная расліна, кожная лека, кожная зёлка, кожны плод, кожны камень, кожны мінерал, значыць, таксама былі асацыяваныя з гэтымі стыхіямі, адной з гэтых 4 стыхій, і, адпаведна, іх дзеянні былі, успрымаліся як накіраваныя на тое, каб выцягнуць з той стыхіі, дзе чалавек загруз, вот у некую раўнавагу, у нейкі баланс. І тады такім чынам надаць чалавеку сілы, альбо іншы варыянт адняць сілы, забраць сілы ў хваробы, якая там могла быць на яго там насланая, даданая чым-небудзь. І вось вельмі цікава, што у беларускіх замовах мы знаходзім архонтаў. Беларускія замовы, можна сказаць, бітком набітыя архонтамі, і, адпаведна, беларускі маг таксама працуе з гэтымі архонтамі. Я кажу беларускі маг, я маю на ўвазе ў народнай традыцыі, не забываемся, так? Я не кажу пра беларускую цырыманіяльную магію, пра якую у нас вельмі мала звестак. І завуцца беларускія архонты царыкі, завуцца, ці сказала, царыкамі. Тэрмін царыкі. Царык у мужчынскім родзе, царыца у жаночым родзе. Так як оно відавочна этымалагічна звязана са словам цар, то часам мы бачым і слова цар у гэтым жа сэнсе. Але звычайна мы сустракаем царыкоў. Вот давайте паглядзім, як гэта адбываецца.
З царыкамі звязаныя, ясна, што найперш першы стыхіі. От як дакладна з архонтамі. Господи, як начинаўся свет, было на свеце 3 царыкі. Первый царык – зялёны дуб у полі. Другі царык – белы камень на моры. Трэці царык – шырокі месяц на небе. Як крэпак зялёны дуб у полі, каб так былі крэпкія зубы ў роце, як белы камень на моры, так каб былі белыя зубы ў роце, як свеціл шырокі месяц на небе, так каб былі светлыя зубы ў роце. Так? Такая вот ідзе гэтая аналагавая магія класічная. Але што тут цікава? От паглядзіце, як пачынаецца свет, то свет пачынаецца з таго, што ўсталёўваецца гэтая трохчасткавая структура, дуб, які ёсць зямлёю, можете сказаць, і паветрам заадно, белы камень на моры вадою і шырокі месяц на небе небам. То есть ёсць верх, сярэдзіна і ніз. І менавіта гэтыя, от тут яны царыкі асацыяваныя дакладна з некай з'явою, з дубам, камнем і месяцам, але яны ёсць да таго, як пачынаецца свет. То есть як пачынаецца свет, адразу ёсць на свеце гэтыя 3 царыкі. Вот там адразу выразная касмалогія выбудоўваецца па царыках. Камень як цэнтр свету у дадзеным выпадку, у тым, што прачытаным, як адзін з 3 царыкоў. Але ён можа быць і па-іншаму. Напрыклад, можа быць, ёсць у моры, іншая замова, ёсць у моры царык камень мікадонскі. Як яму з мора не рыцца, так кабылі гэтай без времени жарабіцца. Значыць, ёсць адзін царык, згадваецца. Іншая замова. Ёсць у свеце многа царыкоў, а мне 3 трэба. Значыць, бачыце, вот калі мы у першай замове, якую мы чытаем, мы бачым, што першаўстаўныя 3 царыкі. Так? Тут бачым, што царыкоў многа, але мне 3 трэба. Зноў-такі 3 называецца. Першы царык – ясен месяц на небе, другі царык – воўк у калодзе, трэці царык – мядзведзь пад выскаддзей. Як мне з імі не схадзіцца, а ім за адзін стол не садзіцца, не піць і не есць, не гуляць, не бяседаваць, так рабу зверу з маёй скаціны, з бурай шасцінай не схадзіцца, не відацца, не стракацца. І тут мы ўжо бачым, што царыкі могуць быць не толькі асноўныя першастыхіі, а бачым жа і воўка ў калодзе, і мядзведзя пад выскаддзей. І тут, што цікава ў гэтым тэксце, это тое, што гэтыя царыкі размежаваныя. Вот як ім за адзін стол не садзіцца, значыць, яны не могуць за адным столом быць. Яны все маюць свае асобныя функцыі. І што вельмі добра маг ужывае для размежавання непажаданай з'явы з тым, над чым ён працуе. Значыць, проста размяжоўваецца. Вот яшчэ прыклады на гэтую тэму. На небе месяц малады, у лесе дуб таўсты, а ў полі камень сяды. Бачым проста, як бы зноў называюцца 3 прадметы. Але далей мы бачым, што яны зноў-такі царыкі. Як етым 3 царам у месце не бываць, мёду віна не піваць, так і маім зубам не шумаваць. Яшчэ прыклад. На небе вясёл месяц, на моры белы камень, а ў лесе чорны мядзведзь. Як тым 3 царыком не схадзіцца, не ваявацца, так у рабу Божаму залатніку не трыгацца. Так? Яшчэ прыклад. Цар маладзік на небе, цар арак на моры, цар дуб на зямлі. Як гэтыя 3 царыкі у кучу не сходзяцца і не ваююцца, каб так раба зубы век не балелі, косці не ламілі. І яшчэ, вот уже той самый, в принципе, есть на свете 3 царыкі, ясны месяц на небе, сіні дуб уже у нас тут на зямлі, чорны камень у вадзе. Як гэтым царыкам не піць, не гуляць, і вместе не схадзіцца, так у раба Божага Івана зубам балець не гадзіцца. І вот мы уже з гэтых прыкладаў пабачылі, што стыхіі больш, чым 3 ці 4. Вот ёсць сферы стыхіяў, паглядзім, як у замовах яны прайграюцца, сферы стыхіяў, сферы прыроды, вот зоны адказнасці царыкоў. Да? Упрашаю царыкоў,
жаркага огненнага, вадзянога, ветранога, паланянага, вінагра, сікру, тура, ляснога бацьку і лясную матку. О Господи, явися, на помощь рабу Божому становися, упрашаю вас і умоляю вас, цариков і богатиров. Амінь. Да? І от тут ми разом з стихіями, огнем, водою, ветром і полем, маємо яшчэ і вінагра, і сікру, і тура, і ляснога бацьку, і лясную матку. Значить, яшчэ больш цариков у нас паўстае, значыць, яшчэ іншая замова. Спамяні, Господі, цара Давыда і ўсю кротасць яго, усіх царыкоў, і от тут якія называюцца, усіх царыкоў польскіх, лесавых, земскіх, вадзяных, дамавых і трахім'я. Упрашаю я і умаляю, з раба Божага выгаворываю з уроцы з прытчы з прыгавору, выгаворываю, высылаю на сухія лясы, не сам сабою, отцовскую молитву священную сотворенную, и прошаю я усіх царыкоў. И вот там были царыки, вот это та самая замова, польские, лесовые, земские, водяные, дымовые и трахимья, а тут царыкоў цар солнца на небе, цар месяк на дубе, цар камень на море, синее море царица, зара зарыца, красная девица, по синему море бегала и лицо свое умывала, и рабу Божьему помощи давала. Да? И вот як мы там уже бачили и медведя, и ваўка, вот мы бачим так само жывёльных царыкоў, это значит, что и цалкам, ну, по сутнасці, кожным видом важной, значной жывёлы так само загадуе, кіруе некі царык. Вот, закачу, завалю каменную сцяною, Божьей милости просячы от воўка царыка, от ваўчыцы царыцы. Прошу Господа Бога, коли конь мой, скинься зеленым явором, а корова зеленую ракитою, а свинья черную махтынкою, а овечка маховою кочкою. Так? То есть, значит, мы бачим, что усе сферы могут иметь своего царыка. И это тычется не только материального свету. Значит, материальный свет мы уже побачили. Але, например, мы вот бачим такую замову. Господи Боже, благослови, святая Мать пречиста поможи. Выгаворываю я эту болезнью и 12 царыков, и придумных, и придивных, и приговорных, жаноцких, дзявоцких, хлопецких и мужчинских. Царыки, царычочки, господние помощничочки, выходите из костей, из мажей, из широких плечей, из ясных вачей, из черных боров. Царыки, царычочки, господние помощничочки, и не тут вам гулять, и не тут вам буять, и раба Божьего не чапать. Есть у чистых полях, у зеленых лугах столы застиланные и кубочки наливанные. Вот там вам гулять, и там вам буять, и раба Божьего не чапать. Значит, и вот при структуры, якую мы бачим часто в іншых замовах, значит, вот отправляем туды, где специально для гэтай з'явы там все накрыто, и хай там яна будзе, а толькі не тут. Вот тут мы бачим, что якія у нас 12 царыкоў, апроч того, что яны ёсць дзявоцкія, хлапецкія, жаноцкія, мужчынскія, значит, это таксама як самастойныя стыхіі, але пры гэтым яны і прыдумныя, і прыдзіўныя, і прыгаворныя. Значит, што ёсць царыкі, якія і думамі, і відзежамі кіруюць, і моваю гавораць. Мы глядзім у іерархіі свету, дзе знаходзяцца царыкі. Святы Господи, благослови, і мне грэшнаму памажы. На дрэве востраве стаіць Божий дом. У тым доме сядзяць 3 апосталы: Васіль і Марцяне і святы Антонія, і дзержуць у руках па свячы з ярага воску, і упрашуюць старшага царыка Агена. Унімайце вы сваіх 11 братоў, і самі 12 унімайцеся. 3 апосталы упрашуюць старшага царыка Агена. Значит, вот вам иерархия. И он старший царык Аген, але мы бачим, что у яго 11 братоў. Значит, зноў тут концепция 12 царыкоў. Але ў царыках ёсць внутренняя иерархия. Ішло 12 царыкоў на Туру гару и говорили про Фонскую голову. Это значит, это так само библейские реалии, поставленные вот совсем незвычайный для их контекст. И шло 12 царыкоў, и говорили, который больше брат, старший. Старший больше брат, и льва лихую боль патницу, чемер вынимал, и патницу чемерицу на белый свет выпушал, рыбу можему скотинцы по духу по Господню помощи давал. Значит, так само есть сярод царыкоў пытанне, хто з іх найбольше. Яны таксама
могуць мець і імёны. От глядзіце, як цікава. Добры дзень, маладзею Максім, вада Аксіння. Бяру я спор за ўсіх рэк, мораў і азёр, з першай зары з Асіянскай гары. Значит, тут у нас уже не просто месяц у небе, а ён уже месяц Максим, и не просто вода царыца, а вода Аксіння. Воўк і ваўчыца і ваўчаняты, ваши ноги повыламаты, ваши зубы позамыкаты и золотыми замками, залезными ключами. А ты, царык Господний, Игнатий доброхочий, спаси мою скотину, где моя скотина ходит, у поле купиною, лесом кустою, в лузе колодою. Так? Значит, царык Господний. Значит, зноў-таки вот ідзе выразная сувязь з найвышэйшымі сіламі. Ну і яшчэ, відаць, вот можа апошняе на гэту тэму, пра тое, што як яны функцыянуюць, яны дзейнічаюць, перамяшчаюцца, спрачаюцца. Вот, напрыклад, адзін царык, ехаў царык шырокую дарогу зялёную дуброваю. Конь спатыкнуўся, звіх звіхнуўся. А ты звіх, не будь ліх, не ламі касці, выходзь з нарожных касцей, з машчэй і суставаў, кров разганяй, вопуху не май. Дакладна такія самыя тэксты, вельмі падобныя па структуры тэксты, мы бачым, напрыклад, ехаў Сус Христос па Сіянскай гары на вараном кані. І конь спатыкнуўся, і звіх звіхнуўся. Значит, это вот гэтыя сферы дзейнасці царыкоў супадаюць са сферамі дзейнасці нейкіх найвышэйшых сіл. Вот, я хочу яшчэ одну прачытаць замову ад зубнога болю. Тут у нас уже зусім час выбягае, мне яшчэ вельмі много. Зараза раніца, Божа памашніца, і прачыста маці, памажы памагаці. Ну, сама, конечно, структура патрабуе свайго асобнага даследавання пра памажы памагаць і сувязь зары зараніцы з прачыстай маці, но это трошки іншая тэма. Але тут на кіяне моры стаіць дуб, под тым дубам камень, на камяні жарства, на той жарстве стаіць цясовы стол, на столе пярчастая скацерць, на той скацерці стаяць 3 кубкі віна, перад тым віном сядзяць 3 царыкі. Первы царык ракаў, другі воўчы, трэці ясен месяц. Як тым царыкам 3 кубачкаў віна не піваць, такой раба Божага касцям зубам не балець. Да? Значит, вот мы бачым, што і ракаў, і воўчы, і ясен месяц, яны все ідуць у одну структуру, але тут важен лік 3 царыкі. Я што яшчэ в гэтым сэнсе хочу сказаць, што мы, так як гэта сапраўды традыцыя не патрапляе на шырокі ўжытак, мы вельмі мала знаходзім царыкоў па-за замовамі, але мы часам знаходзім, хутчэй у выглядзе царыц. От у літаратуры, я много глядзела літаратуры у пошуку слядоў царыкоў і царыц і знайшла вельмі мала. І знайшла самы лепшы прыклад, это Купалаўская жняя. Гэта хрыстаматыйны верш, вельмі вядомы, там, дзе пачынаецца з таго, што як сама царыца. Это сам тэрмін «сама царыца», мне як бы таксама в плане пра гэта пагаварыць, гэта тэрмін, это хутчэй такі тытул «сам Бог», які у замовах падкрэслівае, не толькі ў замовах, але ён падкрэслівае ці пазначае нават, пазначае суверэннасць Бога. То есть сам нехта – это той, хто уладар, той, хто самы галоўны валадар. И это не только найчасцей сам Бог, альбо может быть сам Ісус Христос, может быть нават и сам Святы Мікола, то есть в принципе может быть и іншы, але той, хто у гэтай ситуации найгалоўны, найважнейшы, той, хто суверен, той, хто мае поўню улады у гэтай ситуации. И вот у Купалы ідзе як сама царыца, значит, сама царыца. І вот як сама царыца ў залатой кароне, ідзе яна ў вяночку паміж спелых гоняў. І вот што яна, як яна функцыянуе са светам. Вецер абнімае стан яе дзявочы, сонца ёй цалуе шыю, твар і вочы, каласкі хінуцца перад ёй паклонна, дзівіцца і груша на мяжы зялёнай. Зноў-такі вот все стыхіі, все царыкі сюды закручаныя, а яна царыца, весела, шчасліва, карануе песня «Залатое жніва». Смело ідзе ў сонцы, вся сама як сонца, гэта жнейка наша ў нашай старонцы. Хрыстаматыйны верш з пункту гледжання магічнай традыцыі чытаецца абсалютна па-іншаму. У Купалы жа ў вершы «Чараўнік» ёсць «На пасадзе сядзела цветночка царыца». Ёсць у Максіма Богдановича цікавы верш, дзе ён апісвае абрад і замову. Я кавалачак з яго всю не буду чытаць, але дзе таксама ёсць царыца.
Пра млынара ідзе гаворка, што але сёння ходзіць кола млына, бо прыйшла да млынара дзяўчына, каб памог скруху сэрца збыць, у белай вопраце яна стаіць, нахіліла смуглую галоўку і чуваць, як сэрца праз шнуроўку часта б'ецца. А стары млынар тройчы брызнуў ёй вадой на твар і уставіўшы на хвалі вочы, прыглушоным голасам шапоча. І вот такая вот, як Богданович запісаў замову. «Пакланяюсь я табе, царыца, чыстая сцюдзёная вадзіца. Ты цячэш балотамі і мхамі, жоўтымі сыпучымі пяскамі, берагі крутыя падрываеш, дрэвы ды каменні падмываеш і нясеш іх к мору акіяну, к выклятому востраву Буяну. Там і ветер буйны не гуляе, там і сонца краснае не зяе, там не блішча ясная зарыца. І прыносіш ты туды вадзіца, важкі сум ад сэрца Кацярыны. Я навокал абважу трытыны, на замок іх моцна замыкаю, ключ у мора акіян кідаю, як са дна ключу ўжо не падняцца, так і гэтым словам не мінацца». І падносіць млынару дзяўчына яйкі ў рэшаце і палатнену. Богданович вельмі добра ўлавіў структуру замовы і таксама ужыў вобраз царыкоў. Так, у нас адносіны, мы тады вот все гэта прапусцім, все мае яшчэ ізысканні вельмі цікавыя прапусцім, таму што час уже выйшаў. Я толькі самае яшчэ адно апошняе скажу. Яшчэ, вот мы побачылі сувязь гностычнай традыцыі, яшчэ хочу паказаць адну вельмі цікавую сувязь яшчэ са старажытным Блізкім Усходам. Ёсць адна необабілонская, досыць вядомая, вельмі цікавая замова ад зубнога болю. Гэта касмаганічная замова, яна гучыць, зараз я паспрабую перакласці хуценька, такім чынам, што калі Ану это Бог неба, калі Ану стварыў нябёсы, нябёсы стварылі зямлю, зямля стварыла рэкі, рэкі стварылі каналы, каналы стварылі балоты, а балоты стварылі чарвяка. Вот я далей чытаць не буду, але там далей ідзе вся гаворка пра тое, што чарвяк – гэта прычына зубнога болю, чарвяк знаходзіцца ў зубах і выклікае боль. І далей, але тут галоўнае ў гэтай замове тое, што яна впісывае любую праблему, у дадзеным выпадку чарвяка зубнога болю, впісывае ва всю касмаганічную структуру. Значыць, што все само па сабе не проста так, яно все вельмі шчыльна адно з адным звязана, і таму чарвяк мае дакладнае месца, і зубны боль мае дакладнае месца ва ўсім космасе. І, адпаведна, калі мы хочам штосьці памяняць у гэтым космосе, мы мусім на яго ўздзейнічаць. І вот мы, працуючы і з небам, і з зямлёю, і з вадою, і з рэкамі, і з каналамі, мы ацаляем зуб, выганяем з яго чарвяка. І от замова, пачатак якой я чытала, якая гаворыць, вот, Господи, як пачынаўся свет, я і зараз всю прачытаю цалкам. Господи, як пачынаўся свет, было на свеце 3 царыкі. Первы царык зялёны дуб у полі, другі царык белы камень на моры, трэці царык шырокі месяц на небе. Як крэпак зялёны дуб у полі, так, каб былі крэпкі зубы ў роце, як бел камень у моры, каб былі белы зубы ў роце, як свецел шырокі месяц на небе, каб так былі светлы зубы ў роце. Не я зачырчаю, не я загаварую, зачырчае, загаваруе сам Господь Бог Ісус Христос і Пресвятая Маці Богородица са всімі святымі ангеламі і архангеламі. Яна зачырчае і загаваруе, і ўсіх пад зубам чарвякоў у раба Божага вымарывае. Як бы традыцыя, она тая самая, ідэя таго, што зуб баліць ад чарвяка, але сама структура замовы дакладна адпавядае структуры замовы першага тысячагоддзя да нашай эры, якая впісывае гэты зубны боль ва всю касмалагічную структуру. То есть гэта самае мы бачым і тут. Значит, на завяршэнне, якое мне блізка не завяршэнне, але каб падсумаваць, я скажу, што даследуючы магічную карціну свету ў беларускіх замовах, мы адначасова знаходзім і вот гэтыя паралелі з устаялымі, старажытнымі, вялікімі, магутнымі традыцыямі. Бачым, што гэтыя традыцыі прысутныя таксама ў Беларусі, прысутныя у беларускіх тэкстах. Наколькі яны прысутныя ў беларускіх практыках, мы казаць не можам, але з таго, што мы бачым, мы ўжо як бы вот проста аўтаматычна пашыраем, павялічваем вот гэтую беларускую прастору, якая робіцца
як бы ў часава-прасторавым кантынууме, як бы вывернутай па прынцыпе пятага вымярэння, па прынцыпе той самай кансервнай бляшанкі, так, якую мы выварочваем на вонкі, яна застаецца тою самую бляшанкаю матэрыяльна, але вмяшчае в сябе цэлы свет. Так мы бачым, што праз беларускую магічную традыцыю Беларусь зноў-такі вмяшчае в сябе цэлы свет. І на маю думку, гэта вельмі цікава, і гэта патрабуе зноў-такі яшчэ самастойных даследаванняў, самастойнай працы. Вот, але пакуль што вот сёння мы на гэтым зараз скончым, і я гатовая адказваць на ваши пытанні. Так. Хто гатовы, включайцеся, подключайцеся і задавайце пытанні. Ці каментуйце. Я тут чат не подключаны, таму я не ведаю, што робіцца ў чаце. Так, ці ёсць якія-небудзь пытанні? Ці ёсць якія-небудзь ідэі, якія-небудзь думкі на гэты конт? Добрый вечер. Хотел уточнить, скажем, про того же Кастаньеду, насколько он, действительно говорит какую-то правду, насколько он правду описывает, потому что, при прочтении его книг и, скажем, такого медика, как Лаберже, он тоже рассказывает про медицинские основания, изучение осознанного сна, и в своей книге он как раз проводит экскурсию про, скажем, про традиции искусственного осознанного сновидения, скажем, в буддизме, в Древней Греции, там, по-моему, еще где-то в христианстве. То есть не есть ли Кастанеда тот же самый компилятор, он вроде был антропологом, не может быть, если он был просто компилятором различных, так сказать, идей. Ён як бы і можа, і не можа, гэта вот пытанне, на якое я адказваць дакладна не буду, потому што оно все равно не мае адказу. То есть мы можем ему припісаць кампіляцыю, можем не. Ён гаворыць пра одну канкрэтную талтэкскую магічную традыцыю, вот якую яму расказвае ягоны Дон Хуан. Гэта цельная традыцыя, цельная карціна свету, калі там апроч гэтых усвядомленых сноў там яшчэ вельмі шмат чаго ёсць, і вот оно з гэтага сапраўды прыходзіць. Дарэчы, тэрміналогія бярэцца з Кастанеды, потому што тэрмін усвядомлены сон не прысутнае ў ранейшых традыцыях, яно прысутнае як з'ява, але не прысутнае тэрміналагічна уводзіць Кастанеда. Што цікава ў Кастанеды, што ён расказвае пра вот эту альтэрнатыўную візію свету, якая ёсць у магаў. Яна пра гэта праходзіць там шмат разоў. Калі вы чыталі Кастанеду, вы маглі звярнуць увагу на тое, што яго чаму яго бярэцца вучыць абсалютна чалавека збоку, які ввогуле белага чалавека бярэцца вучыць маг, таму што ён выглядае на таго, хто можа гэта зразумець. І калі ён знаёміцца з іншымі магамі, ён таксама выглядае на таго. І потым яму тлумачыць ягоны настаўнік Дон Хуан, чаму з ім адбываецца менавіта так, таму што ва ўсіх людзей ёсць это зафіксаваны пункт зборкі. Значит, вот дзесьці ўнутры, як бы ў целе і фізічным, і там, і ва ўсіх астатніх целах, якіх таксама там у яго многа, ёсць пэўны, дзесьці на пэўным узроўні зафіксаваная асноўная энергетычная зборка. І такім чынам у большасці людзей, гаворыцца в этой традыцыі, у большасці людзей гэты пункт зборкі знаходзіцца нізка, і чалавек проста не можа быць магам у сілу таго, што ў яго вельмі нізкі гэты пункт зборкі. І што у Карлушы, так, Карліта, чаму яго ўспрымаюць як свайго, таму што ў яго з нейкай прычыны яго досыць высокі пункт зборкі. Вот это вельмі цікавы падыход у тым сэнсе, што людзі, якія не ўспрымаюць магічную карціну свету паводле гэтай традыцыі, яны не ўспрымаюць з той прычыны, што яны проста не могуць успрымаць, што ў іх проста вот гэты энергетычны пункт зборкі знаходзіцца нашмат ніжэй за то, які патрэбны за ўспрыманне магічнай карціны свету. Калі памятаеце, магі бачаць людзей як светлавыя коканы, якія перамяшчаюцца, весь свет як гэта светлавыя лініі, калі яны настройваюцца менавіта на гэтую візію свету. То есть весь свет як такія вот энергетычныя яркія лініі, і все людзі як энергетычныя нейкія яйкі ці шары, ці што-небудзь на гэту тэму. То есть як бы вот тут, і наколькі ён гэта прыдумаў,
Ну, як бы пасля яго таксама талтэцкую традыцыю даследавалі і апісвалі. То есть ён апісвае одну канкрэтную традыцыю. Калі ён пры гэтым штосьці кампілюе, ну, гэта на ягоным сумленні хай кампілюе. А нам яно важна і цікава ў тым сэнсе, што гэта у сучасным свеце самая кахерентная, самая цэласная, самая падрабязная як бы справаздача пра магічную карціну свету. Ну, понимаете, как я понимаю, можно тогда вспомнить, ну, я вот когда его читал, про его жизнь, насколько я знаю, его потом лишили степени научной за последующие труды. То есть за первые мы, по-моему, дали, а за последующие вроде как его лишили. Но вот как бы я его читал, у меня такое впечатление было, что это фантастика а-ля Джон Толкин. Но, может, не будем Джона Толкина рассматривать как целостную картину там каких-нибудь хоббитов и прочее. Я в этом говорю. То есть насколько это валидно вообще его рассматривать, насколько это целостная картина. И, ну, если одно дело мифы каких-то народов, толстеков, а другое дело это современная уже какая-то вот фантазия. Не, гаворка не ідзе пра міты толтекаў. Гаворка ідзе пра магічную карціну свету. Про магічную ну, картина, мифы, картина, ну, как их представляли, по сути, что как бы мифы, получается. Ну, тут як бы нема сэнсу спрачацца, потому што зноў-такі, калі у індускай традыцыі чалавечае цела бачыцца гэтымі энергетычнымі цэнтрамі, там 7 асноўных і дадатковыя, это ж таксама казаць, што это міт, это нема сэнсу, потому што яно, безумоўна, у навуковай карціне свету, яно эксперыментальна неверыфікабельна. Вось і всё. І, значыць, і такім чынам, яно там, дзе яно эксперыментальна неверыфікабельна, навуковая карціна свету гаворыць, што гэтага няма. Это ніяк не замінае магічную практыку, бачыць магічную карціну свету, для якога яно не проста верыфікабельна, а само сабой бачнае. Так? Таму як бы вот казаць уласна пра Кастанеду нам няма сэнсу зараз казаць, ён нам зараз вот у гэтай гаворцы не патрэбны. Але ён апісвае карціну свету. Значыць, калі вас як бы у любым выпадку магічная карціна свету, у любым выпадку вы мусіце это разумець. Магічная карціна свету не впісваецца ў навуковую карціну свету. З пункту гледжання навуковай карціны свету магічная карціна свету не існуе, яна не сапраўдная. У любым выпадку. То есть як бы мы не круцілі, пакуль яна не ўвойдзе эксперыментамі і доказамі у навуку, яна не будзе ў ёй знаходзіцца. І таму гэта, пры тым, што ў магічнай карціне свету, магічная карціна свету не канфліктная з навуковаю, але навуковая карціна свету канфліктная з магічнай. Гэтаксама, як навуковая карціна свету канфліктная з міталагічнаю, міталагічная не канфліктная з навуковаю. Магічная і міталагічная камплементарная карціны свету, вельмі камплементарная. Міталагічная і навуковая з пункту гледжання міталагічнай камплементарнай, з пункту гледжання навуковай канфліктнай. І таму дзеля гэтага я і казала, што мы з вами, калі мы гаворым з вами пра магічную карціну свету, мы мусім яе даследаваць, як яна працуе, даследаваць яе, як яна расказвае пра свет. Это не значыць, што мы з вами гаворым, што свет дакладна такі, пра які гаворыць магічная карціна свету. І таксама, як мы з вами не кажам, што свет дакладна такі, які пра яго гаворыць навуковая карціна свету. Гэта як бы па-за межамі нашай сённяшняй задачы. Ну, это я просто уточню. Правильно ли я вас понял, что того же Толкина тоже можно воспринимать как его Сильмариллион, можно воспринимать как некую картину, мифологическую картину мира? Калі вы хочаце, розніца ў тым, што колькі ёсць носьбітаў гэтай карціны свету. Карціна свету – гэта вельмі вялікая рэч, это вялікая ментальная пляцоўка, на якой знаходзяцца не толькі чалавечы дыскурс, а ў якой жывуць і знаходзяць сябе людзі. То есть Толкін можа расказваць пра нейкую карціну свету, якая цяпер не функцыянуе, ён можа яе прыдумаць, ён можа і адкульсьці взяць, мы гэтага не ведаем. Таму што розныя магічныя карціны свету, яны расказваюць і пра гномаў, і пра эльфаў, усё астатняе, яны паўсюль таксама прысутныя, і мы проста зараз гэтым не займаемся. Чаму гісторыя Толкіна не ёсць карціны свету ў поўным сэнсе гэтага слова, таму што яна прыдуманая, створаная адным чалавекам. Створаная, прыдуманая, калі мы знойдзем пацверджанні гэтых же самай карціны свету, з гэтымі же самымі сувязямі ў свеце, з гэтымі же самымі персанажамі у нейкай вялікай там пакінутай традыцыі, тады мы скажам так, Толкін расказаў карціну свету, Толкін перадаў некую карціну свету. Пакуль гэтага няма, мы кажам, што Толкін стварыў свой свет, стварыў свой віртуальны свет. Віртуальны свет не ёсць карціною свету.
У нетрах ягонага віртуальнага свету это, безумоўна, карціна свету. У нетрах чалавечага свету гэта не ёсць карцінаю свету. Гэта ёсць гісторыі, расказанай, прыдуманай адным чалавекам. Ну, Это как-то можно то же самое Кастанеду под это же и подписать. Если он придумал, только взял компиляцию. Вы вельмі моцна прычапіліся да Кастанеды, і я думаю, давайте скончым гаворкі пра Кастанеду, бо інакш мы нікуды не зрушымся далей. Вы кажаце, што ён прыдумаў, ён кажа, што ён не прыдумаў. Ёсць народ, ёсць традыцыя, якая існуе па-за Кастанедам. Незалежна ад таго, напісаў пра яе Кастанеда ці не напісаў, яна ёсць. Яна даследуецца не толькі Кастанедам. То есть гэта як бы зусім іншая гісторыя. Калі бы не ведаю, з чым параўнаць там з этой Анастасіяй прыдуманай ці не прыдуманай у сібірскай нейкай там этой істотай. Прыдумаў ці не прыдумаў, мы маем на ўвазе, што ён расказвае пра існуючую карціну свету. Ён яе не прыдумляе, ён яе можа фальсіфікаваць, ён яе можа кампіляваць, ён можа яшчэ што-небудзь з ёй рабіць, але ён яе не прыдумаў сам, вось у чым рэч. Я просто пытаюсь понять, в чем разница между фэнтезией и картиной мира. Потому что Толкин тоже базируется и на языках, и на мифах, и то есть он тоже не берет с головы все это. То есть я пытаюсь понять вот эту разницу между картиной мира. Я не ведаю, ці ёсць яшчэ ў каго-небудзь пытанне. Мне здаецца, што я патлумачыла досыць ясна. Это абсолютно розныя рэчы, і мы іх абсолютно не будзем змешваць. Я не вижу покуда разницы. Вы не бачыце, таму што вы адмаўляеце Толтекам у наяўнасці іхнай карціны свету. Я не адмаўляю Толтека у наяўнасці, я гэтага не говорю. Я говорю о том... Добра, давайте я апошнюю фразу кажу, і мы закрываем тэму Кастанеда і Толкіна. Я вельмі прашу вас не перацягваць коўдру на адзін бок. Я кажу апошнюю фразу, яшчэ раз спрабую вам гэта патлумачыць. Толкін стварае свой свет, як все аўтары фэнтэзі, як это робіць Уршуля Ле Гуін, яна это не горш за Толкіна робіць, як робяць іншыя аўтары. Яны ствараюць максімальна цэласны свет, у якім ёсць свае персанажы, свае мовы, свае... Конечно, трэба вельмі вялікую веду, вялікую адукацыю мець, каб гэта все зрабіць, скампіляваць, прыдумаць і сабраць разам. І гэта робяць літаратары. І іх много, это не толькі Толкін, этих літаратараў много. Антраполог Карлас Кастанеда расказвае пра тое, што ён запісаў у сваіх даследаваннях. Наколькі што ён гаворыць праўдзіва, што ён прыдумляе, это нас абсалютна зараз не тычыцца. Ён гаворыць пра існуючую там у часе, у прасторы, у стагоддзях, у чалавечым дыскурсе карціну свету. Вот і вся розніца. Ён яе не прыдумляе. Калі ён яе прыдумляе, то тады ён патрапляе у той самы шэраг, што і Толкін, і Уршуля Ле Гуін. Калі ласка, іншае пытанне. Ирина, добрый вечер. Добрый вечер. Павел Евгеньевич. Я в контексте Архонов и Цариков, так? Цариков. Да, націск романаў у запісах ставіць націск, царык і царыкі. У кнізе, якая... Я вопрос еще хочу озвучить. Ну, это важно, мне здаецца, важно, каб все запомнили, что яны царыкі. Ой-ой, кепска чуваць. Да. Ага. Вспомнился описание Геродота в Пестицкой Италии, напал на Скифию. И какой они вели здесь, на этой территории, быт. И как раз-таки мне вспомнилось болото и червь. Червь – змея. Змея – это как библейский символ. И в то же время, если по Геродоту, вы помните, значит, это притча или это миф, когда Геракл женился на женщине-змее, тоже змея здесь фигурирует, и которая ему родила 3 сына, и один из которых потом унаследовал, как у Гомера, значит, также у скифов было 2 лука, один утянул младший, вот, и по этому колену, значит, пошло. Но мне почему-то в связи вот с этой картиной интересно
сравнить жизнь Гелона-Буддинов. Буддины – это кочевные племена, которые шли, вы помните, значит, на север, которые, в общем-то, смешались здесь с гелонами, которые имеют ответвление именно вот это эллинское, это греческое ответвление. И вот на наших землях белорусских, где не видно было Невры, это вот как раз-таки 4-5 век до нашей эры, они как раз-таки основали такие протогорода. Они подтапливались, значит, вот болотами, именно вот в болотной местности. Кладки эти подтапливались для того, чтобы когда враг подходил, не мог найти, скажем так, вот вход в окруженное, значит, укрепление, значит, селение. И вот у гелонов вот именно в Дионисиях, именно вот на этом мифе про мать-змею, получеловек, полузмея, именно вот связанная с этими архонтами, как-то я здесь вижу эту связь, параллели. Может быть, вы как-то это все могли бы прокомментировать. Спасибо. Ну, Извините за долгий вопрос. Дзякую за гісторыю даўгую. Наогул змеі надзвычай шмат стайны сімвал. Ён вельмі шмат дзе. Вот вы калі пра Грэцыю гаворыце, вы згадаеце кадуцэй гермесавы са змеямі і згадаеце посах Асклепія, бога лікавання, дзе таксама дзве змеі. Згадаеце Ураборуса, які грызе сябе за хвост і такім чынам акаляе весь сусвет. Змей функцыянуе ў самых розных відах. Змей як царык, змей як архонт можа быць прасочваецца, я б хутчэй не ў грэцкай, хутчэй той самай у хітыцкай традыцыі. Там, дзе вот ён менавіта як уладар стыхіі, это змей і луянка. Але потым гэтага змея і луянку бог-грамаўнік забівае, выманівае, забівае. Вся гісторыя расказвае пра нашага хорошага і правільнага бога-грамаўніка, які забівае хтанічнага, ніякага, всялякага, не нашага цмака ці змея. Але гісторыя расказваецца так, што все сімпатыі чытача на баку змея, а не на баку бога-грамаўніка. Это вельмі цікавая гісторыя, потому што менавіта бог-грамаўнік, ён хлусіць, ён падманвае, ён нейкія пасткі прыдумляе, ён нейкія трукі робіць. А змей сумленны, шчыры, праўдзівы, такі вось акурат, як это сказаць, ён давярае іншым, і яму можна давяраць. Это таксама цікавая рэч. Але наколькі чарвякі зубнога болю звязаныя са змеямі, дзесьці, конечно, дзесьці яны будуць з імі звязаныя, дзесьці па некай лініі яны будуць ісці. Хаця у выпадку замоў, у выпадку выгаворвання зубнога болю маюцца на ўвазе не вялікая змяіная сіла, а маецца на ўвазе чарвяк з балота. Канкрэтна чарвяк, які у необавілонскай традыцыі створаны з канала, які створаны з ракі, які створаны з вады, з ракі, увогуле з вады, так? Вот. І ў беларускай традыцыі дзесьці таксама. Але калі гэта прасочваць, калі знайсці яшчэ тэкстаў, то можна будзе паказаць сувязь паміж чарвяком і архонтам змяі. Можна будзе. Но это пакуль што задача на будучыню. Калі ласка, давайте яшчэ апошняе пытанне. Апошняе. Нема. Ёсць пытанне. Добры вечар. Спадарня Ірына, скажыце, калі ласка, вось гэта веда аб замовах, веда, которая тутэйшая і которая вось так суадносіцца з такой прадаўняй тэхецкай традыцыяй, которую вы згадалі. Вот калі гаварыць інстытуцыйна, да, вот як гэтая веда захоўвалася, кім яна захоўвалася. І таксама такое пытанне, вось вы згадвалі Богдановича і згадвалі Купалу, іх прыклады, як яны ўжываюць слова царыца, і гэта суадносіцца вось з гэтай традыцыяй замоваў.
Таксама паходжанне гэтых людзей, паходжанне іх родаў, Купалы па маці, Богдановича па бацьку, вось ці яны інстытуцыйна как бы не належаць да пэўнай групы людзей у нашым грамадстве, которые захоўвалі гэту веду, і хоцькі-няхоцькі яны выявілі ў сваёй паэзіі вось гэтыя звароты. Вот у меня пытанне как бы інстытуцыйна, как бы як захоўвалася гэтая веда. Адкульсьці яны гэта ведалі? Адкульсьці яны гэта ведалі? Наколькі, скажем, вот у Купалы это можа быць проста жнейка як царыца, у сэнсе як царыца-архонтка, так? Это можа быць абсалютна інтуітыўна, але так, як ён пра яе расказвае, ён расказвае і так, як яно расказваецца ў замове. Так? То есть як бы тыя самыя дзеі, толькі што ён гаворыць, ён проста параўноўвае рэальную беларускую дзяўчыну-жнейку, значыць, вот з этой царыцай-архонткай, не з царыцай, якая на троне ў Пецярбургу сядзіць, так? А абсалютна вот з гэтай вот царыцы, якая ўладарка стыхіі, мы гэта пабачылі ў гэтым вершы. Адкуль ён гэта ведае, мы не ведаем. Пра перадачу я ўжо казала. Яны перадаюцца заўсёды ад настаўніка да вучня, альбо па родзе, альбо па школе. Як яны перадаюць, у Беларусі традыцыя відавочна была парушаная, відавочна вот эта старажытная беларуская традыцыя, як ее назваць, знахарства, вядзьмарства, чараўніцтва, магічнай практыкі была парушаная, і яна вот то, што ўжо адно тое, што яна з мужчынскай перайшла ў жаночую, гаворыць пра парушэнне пераемнасці гэтай традыцыі. Традыцыя пэўным чынам да нас не дайшла. Яна дайшла да нас, штосьці дайшло. Па гэтым штосьці, мусіць, чым больш матэрыялу ў нас будзе, тым лягчэй мы будзем гэта разумець, тым больш мы будзем разумець, і тым лягчэй мы зможам бачыць гэтыя сувязі, перадачы ўнутры традыцыі. Але пакуль што сказаць, як, скажем, кожная шаптуха ў вёсцы, якая з'яўляецца рэспандэнтам этнографа альбо фалькларыста, адкуль яна бярэ? Яна бярэ гэта таксама, яна гэта звычайна не скажа, але хутчэй за ўсё гэта будзе па родзе, ад маці, ад бабкі, але это можа быць і ад іншай жанчыны. Наколькі яны, зноў-такі, у вялікай традыцыі, калі традыцыя функцыянуе свабодна, так, калі там ёй нішто не замінае, калі яна развіваецца, у гэтай традыцыі кожны практык, в прынцыпе, можа штосьці дадаваць сваё. Кожны маг бярэ, самае галоўнае, ён засвойвае карціну свету, самае галоўнае, што мусіць зрабіць маг, гэта ведаць, як яно што працуе, як адно з адным звязана, дзе знаходзяцца архонты, як можна з гэтымі архонтамі камунікаваць, як працаваць са стыхіямі, як працаваць з самымі рознымі з'явамі свету, як працаваць з цэнтрам свету, як працаваць з энергіямі святога месца сілы, як працаваць з энергіямі усіх намоленых, так бы мовіць, персонажаў, як мы ў замовах пастаянна сустракаем і апосталаў, і евангелістаў, і прычым часам в перамешку ў вельмі дзіўным фармаце, але тым не менш яны там прысутныя, але яны там ёсць. А ўжо як ён функцыянуе, ён можа гэта рабіць па-свойму. То есть, значыць, як бы тут вельмі проста, калі ты ведаеш прынцыпы, то канкрэтнае прымяненне гэтага прынцыпа залежыць ад цябе. Калі ты не ведаеш прынцыпы, тады трэба дакладна, літаральна, слова ў слова, гук у гук запамінаць тое, што рабіў хтосьці іншы. І гэта дзве розныя сістэмы перадачы веды. То есть адна сістэма перадачы веды – это просто дакладна, слова ў слова запамінаць і паўтараць усе дзеянні, усе словы, і прытым гэта будзе важна там і на якой там увечары ці ў раніцу, на маладзіку там ці на ветаху, таксама ў замовах это все гучаць, і святы аўторак, які там у нас часта гучыць у замовах, дакладна паўтараць все, што дае табе твой настаўнік. А другая, тая, што якраз она больш будзе звязаная з цырыманіяльнай магіяй, з вышэйшай магіяй, там важна ведаць прынцыпу, там менавіта вот гэтую карціну свету засвоіць, што ў гэтым свеце як адно на адно ўздзейнічае. Значыць, такім чынам вы впісваеце сябе, як таго чарвяка зубнога, вы впісваеце сябе ўвесь сусвет, вы злучаецеся, там синхронізуецеся, як цяпер кажуць, синхронізуецеся з усімі энергіямі, з усімі сіламі, з усёй інфармацыяй, такім чынам вы можаце штосьці рабіць і штосьці ствараць новае. Такім чынам это магічная
практыкі пашыраюцца, павялічваюцца, памнажаюцца. У Беларусі перарваная традыцыя, ці прынамсі тая, што да нас дайшла. Не значыць, што няма дзе-небудзь абсалютна там нейкіх гэтых таемных трансляцыяў ведаем. Мы проста пра іх не ведаем. Але з таго, што мы ведаем, што традыцыя перадаецца ад настаўніка да вучня. Это вот самае галоўнае, што мы ведаем. Вось. І часам мы сутыкаемся з сітуацыяй, калі няма каму перадаць. Калі, напрыклад, вельмі напрацаваны вялікі досвед якой-небудзь знахаркі вясковай, ёй няма каму перадаць, таму што ў сучасным свеце вельмі рэдка хто хоча гэта ўспрыняць і хоча гэтым займацца. Яны могуць спрабаваць угаварыць, напрыклад, вот свайго этнографа і фалькларыста, які з ім працуе, пераняць гэтую традыцыю. Альбо, як вы ведаеце, вот гэтыя бясконцыя беларускія, не толькі беларускія гісторыі пра то, як мах сваю сілу перадае камусьці в родзе, калі паміраючы бярэ за руку. І вот эти все гісторыі, што пра то, як цяжка паміраюць магі, якія там і буры навокал, і там, што часам там вот то, што мы самі запісывалі, што давялося, так цяжка паміраюць, што давялося дах разбіраць, і каб вот эта цяжкая душа вылецела. Але гаворка пра то, што тады перадаецца, вот пра што Фрэзер называе это сімпатэтычна, то есть кантактна. Бярэ за руку чалавека, і, значыць, і тады сіла гэтага чалавека пераходзіць. Вот. Потым, конечно, ёсць шаманскія практыкі, якія вельмі падобныя, але якія па-іншаму называюцца, гавораць дакладна пра тое самае, але крышачку па-іншаму. Таксама ёсць вот шаманскія практыкі перадачы веды, таксама і кантактныя, і праз навуку бескантактныя. То есть, ну, такім чынам, по-рознаму это можа быць. Дзякую за адказ. Так, ну мы уже з вами свой час выбрали, мы 2 гадзіны працуем, як бы мусілі 1,5. Вось. Так, запіс будзе, вот тут написано. Хтось написаў, што архаізмы не ўспрымаюцца. Так, это цяжка чытаць, там не толькі архаізмы у гэтай мове, там яшчэ і дыялектызмы, там яшчэ ёсць вот гэтыя фанетычныя адаптацыі імёнаў з хрысціянскай традыцыі і з біблейскай традыцыі, і адаптацыі імёнаў, назваў. Там мы можам чытаць пра кніжку Вангалію. Ну, Вангалія это яшчэ лёгка, там можа быць зусім які-небудзь складаныя, зусім па-іншаму адаптаванае слово. Можа быць, это Ян Баслоў, і нам трэба ведаць, што это багаслоў. Так, то есть там вот, ну, зразумела, што за мовы трэба чытаць і разумець, што вот за гэтай мовою, якой запісаныя замовы, там штосьці стаяць знайомыя нам словы, знайомыя нам рэаліі. Таму я разумею, што маглі вам цяжка ўспрымацца гэтыя прыгожыя дыялектныя і скажоныя словы, але яны дадаюць, на маю думку, яны дадаюць прыгажосці і вельмі моцна да гэтых замоў. Яны дадаюць вот гэтае каларыту, вот гэтай сапраўды этой беларускасці. Ну, мне так здаецца. Вот. Ну, добра, тады дзякуй вялікі ўсім. Калі б вот мала хто адгукнуўся, тому што мне важна ведаць, наколькі гэта цікава, наколькі гэта варта працягваць, потому што цалкам магчыма зрабіць там, напрыклад, яшчэ адну гутарку. Я палову прыкладна расказала з таго, што хацела за гэты час. Ну, але можна пакідаць на другі раз, а можна і не пакідаць, можна, калі можа усім дастаткова, усім все добра, тады и добро. То есть я вот как бы вот не ведаю, накольки это. Ирина, тогда еще один вопрос. Я уже извиняюсь, очень маленький. Вот очень. Что я накопал, то именно у гелонов был почему-то, значит, в почете у нас бог Юпитер. Если вы помните, Юпитер, да. это бог полевой. Даже римляне, возвращаясь с войны, они перед аркой, они как бы складывали оружие и не заходили внутрь полиса. И как бы этому богу поклонялись только то есть вот в поле, это полевой. И почему-то именно вот кочевные племена полуоседлого образа, гелоны, вот здесь поклонялись этому. Вот это точно известно. Юпитер вельми присутный во всех традициях. Юпитер — это самая великая планета, причем не просто самая великая, а такая
наступная пасля Юпітера малая ў параўнанні з Юпітерам. Все планеты разам сонечнай сістэмы мусяць складуць Юпітер. І таму Юпітер это вельмі важнае цела, і оно вельмі важнае ва ўсіх традыцыях. У традыцыях часам оно можа быць нумар 2 пасля сонца. І это не палявая, это там вельмі много розных функцый у Юпітера. Згадайце рымскага Юпітера, які просто кіраўнік усіх багоў, які просто кіруе пантэонам. Юпітер, в прынцыпе, это могуць быць там, яго вельмі много розных функцый. У сучасным свеце яго звялі да святого Міколы Каляднага, так? Таму што ён таксама планета нібыта звязаны з цудамі, звязаны там з падарункамі, але самае галоўнае, што ён звязаны з пашырэннем, што ён все малое робіць вялікім, і все вялікае робіць яшчэ большым. І там, дзе ёсць, дадае, а там, дзе няма, таксама дадае. Толькі што прапарцыйна. Юпітер это самастойная тэма, і я не ведаю, у беларускай традыцыі я пакуль што не сустракала працы з Юпітером. Беларускай, а вот з Беловскай, которая на этой территории. Так, яно ва ўсіх традыцыях. Я сустракаю Юпітер практычна паўсюль, но беларускай пакуль што не. У беларускай пакуль што проста хутчэй зоркі. Просто зоркі, ці просто можа, калі такі глыбей, калі капаць, можа і ў Беларусі знойдецца магія Юпітера. Но пакуль што я ее не ведаю, шчыра казаўшы. Але тое, што яна ва ўсіх традыцыях прысутная, гэта мы ведаем, так. Добра. Это на будущее, для разговора. Это калі знойдзецца, это ж трэба даследаваць і глядзець, што будзе. Так, дзякуй. Ага, Караліна, дзякуй за добрыя словы. Дзякуй. Добра. Значыць, тады я усім вельмі дзякую за ўвагу, дзякую за тое, што праяўляеце цікавасць да гэтай тэмы. Ці можна в магазине сценку приподняць? Гэта ў магаў трэба пытацца. Я думаю, што это пытанне не да мяне. Мы пакуль што з вами гаворым пра тэорыю, мы пра магічныя практыку магіі мы пакуль што не гаворым. Это нам трэба будзе рабіць, я не ведаю, асобны практыкум, так, калі вы хочаце падымаць сценкі ў крамах. Вось. А пакуль што ўсё тады на сёння. Зноў дзякуй вялікі, і тады ўжо ўсім да пабачэння і шчаслівага Новага году. А што чуваць? Не чутно? Галіна, цябе чуваць зараз. О, ура. А што, пытанне ёсць? Не, клас, это, супер. Добра, дзякуй. Дзякуй вялікі ўсім, тады да пабачэння, тады пакуль што разбягаемся і будзем думаць далей у гэтым кірунку. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Да пабачэння. Магу і ручкай памахаць усім. Хто хоча мне ручкай памахаць, таксама памашыце. Сергей, дзякую. Тацяна, дзякую. Караліна, дзякую. Ой, як прыемна цябе бачыць. Дзякую. О.